Дядька мой, пан Завальня, досыць заможны шляхціц на загроддзе, жыў у паўночным і дзікім баку Беларусі. Яго сядзіба стаяла ў чароўнай мясціне. На поўнач, паблізу жылля, Нешчарда, велізарнае возера накшталт марской затокі. Калі ўсходзіцца вецер, ад возера плыве роўны шум, і відаць праз вакно, як пакрытыя пенаю хвалі падымаюць угору і зноў кідаюць уніз рыбацкія лодкі. На поўдзень ад дому нізіны зелянеюць кустамі лазы, дзе-нідзе ўзгоркі парослыя бярозамі і ліпамі. На захад разлогія лугавіны, і рака бяжыць з усходу, пераразаючы гэтыя ваколіцы, ўліваецца ў Нешчарду. Вясна там надзвычай прыгожая, калі па лугах разальецца вада, і ў паветры над возерам і ў лясах зазвіняць галасы птушак, што вяртаюцца з выраю. Пан Завальня любіў прыроду. Найбольшай прыемнасцю для яго было садзіць дрэвы. І таму, хоць дом яго стаяў на гары, за паўвярсты нельга яго было ўбачыць, бо быў з усіх бакоў прыкрыты лесам. Толькі рыбакам, што плавалі па возеры, адкрывалася ўся пабудова. Ён таксама меў прыроджаную душу паэта. І хоць сам не пісаў ні прозай, ні вершам, але кожнае апавяданне пра разбойнікаў, герояў, пра чары і цуды надзвычай яго займала. І кожную ноч ён засынаў не іначай, як слухаючы чарадзейныя гісторыі. Таму ўжо было звычайным, што пакуль ён не засне, хто-небудзь шчелядзі мусіў апавядаць яму якую прастанародную аповесць. І ён слухаў цярпліва, хоць бы адна і тая ж гісторыя паўтаралася некалькі дзесяткаў разоў. Калі хто прыязджаў да яго, маючы якую патрэбу, які-небудзь падарожны ці квестар, ён найласкавей яго прымаў, частаваў, пакідаў начаваць і выконваў усе жадункі, узнагароджваў, абы толькі той расказаў яму якую казку. Асабліва ўвосень, калі ночы доўгія, той госць быў для яго наймілейшы, які меў у запасе найбольш гісторый, розных здарэнняў і показак. Калі я прыехаў да яго, ён быў вельмі мне рады, распытваў пра шаноўных людзей, якіх я праслужыў столькі гадоў, расказваў пра сваю гаспадарку, пра бярозы, ліпы і клёны, якія шырока распасцерлі свае галіны над дахам. Некаторых суседзяў хваліў, іншых жа ганіў, што яны займаліся толькі сабакамі і паляваннем. Нарэшце, пасля доўгай размовы пра сёе ды тое, кажа мне: «Ты, чалавек вучоны, хадзіў у езуіцкую школу, чытаў многа кніжак, гутарыў з вучонымі людзьмі, павінен ведаць шмат разнастайных гісторый. І вось сёння ўвечары раскажы мне што-небудзь цікавае». Так я пачаў прыпамінаць, чым бы пахваліцца. Я нічога не чытаў апрача гісторыкаў і класікаў. Гісторыя народаў — незаймальная рэч для таго, каб не цікавіць тэатр свету і асобы, што іграюць розныя сцэны. Для майго дзядзькі адзінай гісторыяй была Біблія. Са свецкіх жа паданняў ён дзесьці вычытаў, што Александр Македонскі, прагнучы даведацца пра вышыню неба і глыбіню мора, лятаў на грыфах і апускаўся на дно акіяна. І такая чалавечая смеласць яго дзядзьку здзіўляла і займала. Трэба было і мне расказаць што-небудзь падобнае, таму вырашыў пачаць з Адысеі Гамера, бо ў гэтай паэме поўна чараў і дзіву, як і ў нашых асобных прастанародных аповесцях. Блізу 10-й гадзіны вечара, калі вясковыя жыхары канчаюць сваю працу, мой дзядзька пасля малітвы ідзе спачываць. Ужо сабралася ўся чэлядзь паслухаць новыя аповесці, а ён сказаў так: «Ну, Янка, раскажы ж нам, што цікавага. Я буду пільна слухаць, бо сёння адчуваю, што не хутка засну». Тады я, каб мае аповесці былі лепш зразумелыя для слухачоў, расказаў коратка пра самых галоўных грэцкіх багоў, багінь, герояў, пасля пра залаты яблык, пра суд Парыса, пра аблогу Троі. Все слухалі з цікавасцю і здзіўленнем. Я чуў, як некаторыя шчэлядзі гаварылі: «Гэтай басні прыпомніць не можна, дужа цяжкая». А ці было калі ў сапраўднасці тое, што ты расказваеш? Пасля доўгага маўчання перапыніў дзядзька. Так, некалі верылі паганцы, бо гэта было да нараджэння Хрыстовага.
Вядома з гісторыі пра гэты народ, вядома таксама і пра яго рэлігію. І такому вас вучаць езуіты ў школах. Нашто ж гэта прыдасца? Хто вучыцца, адказаў я, той павінен пра ўсё ведаць. Ну, то кажы далей. І далей я апавядаў без перапынку. Ужо было пасля паўночы. Чэлядзь, разыходзячыся паціху, паўтарала паміж сабой: нам гэтай басні не вывучыцца. Всё што-то не па-нашаму, тут нічога не прыпомніш. Праз пэўны час я пачуў моцны храп майго дзядзькі і, усцешаны з гэтай прычыны, перажагнаўся і заснуў. На другі дзень ён, як вясковы гаспадар, устаў вельмі рана, агледзеў увесь свой маленькі маёнтачак, вярнуўся ў дом і, набліжаючыся да мяне, калі я яшчэ драмаў, загукаў: «О, як бачу, вашэць любіць спаць па-панску! Вставай, вставай, у простых людзей гэта грэх, і цябе назавуць гультаём. Але твая ўчарашняя гісторыя вельмі вучоная, хоць забі, не помню аніводнага імя тых паганскіх багоў. Ды гэта не апошні раз. Пагасцюеш у мяне да вясны, і за доўгія зімовыя ночы шмат мне раскажаш пра сёе і пра тое». У час майго побыту ў дзядзькавым доме мусіў я амаль 5 тыдняў кожную ноч усыпляць яго пераказам славутых паэм грэцкіх або лацінскіх класікаў, аднак найбольш яму падабалася з Адысеі мудрасць Уіліса на берагах Цырцэі і на востраве Цыклопаў. Паўтараў мне не раз: а можа, некалі даўно і бывалі такія агромністыя веліканы, толькі дзіўна, што з адным вокам на ілбе. Але ж і хітрон гэты Уліс напаіў, выклаў вока і выехаў на баране. Не мог таксама ён забыць 6-й песні з Вергілія, дзе Эней увайшоў у пекла. Паўтараў некалькі разоў такія словы: хоць ён быў і паганін, ды якое шляхетнае пачуццё і любасць да бацькі, ісці ў такое небяспечнае месца. Але якая ў іх дзіўная вера! У нас душачкі збавёныя ідуць у неба, а яны сабе прыдумалі нябеснае валадарства так глыбока пад зямлёй. Дзіўная рэч. Прайшло колькі дзён, яснымі і пагодлівымі начамі заіскрыліся маразы, заснула возера пад тоўстай лядовай глыбай, пасыпаўся снег з аблокаў, і ўжо зіма. Уздоўж нешчарды з'явілася шырокая дарога, праходзяць падарожныя, цягнуцца ў рыгу вазы, гружаныя лёнам і пянькою, паказаўся гурт рыбаловаў на лёдзе. Мы з дзядзькам любілі часта наведваць тоні і глядзець на багаты ўлоў, а тут яшчэ і тая была карысць, што ён, правыўшы цэлы дзень на марозе, хутка засынаў, і я вечарам быў вольны. Да таго ж мы часцей мелі і заезжых гасцей, перед якімі дзядзька вельмі хваліў мяне і езуіцкія навукі, расказваючы, што чуў ад мяне шмат новых і такіх разумных аповесцей, што і запомніць цяжка. Быў і я рады гасцям, бо сёй той з іх заступаў маё месца, і мне ўжо было прыемней слухаць, чым гаварыць. Вечар быў цёмны, неба пакрыта хмарамі, нідзе аніводныя зоркі, падаў густы снег. Раптам пачынае дзьмуць паўночны вецер, навокал страшная бура і завіруха, вокны засыпала снегам, за сцяною завылі сумным голасам віхуры, быццам над магілою самой прыроды. За адзін крок вока нічога не бачыць, і сабакі на падворку брэшуць, кідаюцца, быццам напалі на нейкага звера. Выходжу з дому, слухаю, ці не падышла зграя ваўкоў, бо ў такую завіруху гэтыя драпежныя звяры найчасцей шукаюць сабе здабычу, гойсучы тут і там каля вёсак. Взяў набітую стрэльбу, каб хоць папужаць іх, калі здолею заўважыць зіхатлівыя воўчыя вочы. Раптам пачуў крык на возеры. Там і тут пераклікаліся паміж сабой мноства адчайных галасоў, быццам не могуць даць рады ў страшнай небяспецы. Я вяртаюся ў хату і кажу пра гэта дзядзьку. «Гэта падарожныя», — адказаў ён. Дойка снегам замяла дарогу, і яны, блукаючы па возеры, не ведаюць, які бок падацца. Гаворачы гэта, ён узяў запаленую свечку і паставіў яе на падваконне.
Пан Завальня меў звычай рабіць гэта кожную завейную ноч ужо таму, што жыла ў ягоным хрысціянскім сэрцы любоў да бліжняга. І ён рады быў заўсёды гасцям, каб з імі пагаварыць і паслухаць іхнія гісторыі. Падарожныя, што заблудзіліся, заўважыўшы з возера агонь у акне, цешыліся, як мараходы, змучаныя марскімі хвалямі, калі угледзець здалёк сярод начное цямрэчы святло партовага ліхтара. І з'язджаліся ўсе да сядзібы майго дзядзькі, быццам да прыдарожнай карчмы, каб пагрэцца і даць адпачынак коням. Вецер не сціхаў, і дом, быццам высокія валы, акружалі снежныя сумёты. Сярод шуму буры чуваць рыпенне снегу пад нагружанымі вазамі. Стукаюць у зачыненыя вароты і крычаць: «Рандар, Рандар, адчыні вароты! Ах ці, якая мяцеліца! Са ўсём перазяблі!» І коні прысталі чуць цягнуць: «Рандар, адчыні вароты!» На гэты крык выходзіць парабак, незадаволены, што ўваліўся ў глыбокі снег. «Пагадзіце, адчыніў, чаго вы крычыця? Тут не Рандор жывець, а пан Завальня!» «Ах, паночек!» Думалі, што гэта сам гаспадар. «Пусці нас пераначаваць. Ноч цёмная, нічога не відно, і дарогу так замяло, што і найсці не можна. А ці ўмееце казкі ды прыказкі?» «Ды ўжо ж як-небудзь скажам, калі толькі будзе ласка панская». Адчыняюцца вароты, на падворак заязджае некалькі вазоў, насустрач выходзіць дзядзька і кажа: «Ну, добра, будзеце мець вячэру і сена для коней, толькі з умовай, што хто-небудзь з вас павінен расказаць мне цікавую казку». «Добра, добра, паночак», адказваюць сяляне, здымаючы шапкі і кланяючыся. Вось выпраглі яны і прывязалі да вазоў сваіх коней, паклалі ім сена, зайшлі ў пакой для чэлядзі, абтрэслі снег, там далі ім вячэру. Пасля, як сёй-той з іх прыйшоў у пакой да майго дзядзькі, ён даў ім яшчэ па кілішку гарэлкі, пасадзіў падарожных каля сябе і улёгся ў пасцель з намерам, аднак, слухаць казкі. Сабраліся сямейнікі, і я сеў паблізу, з вялікай цікавасцю жадаючы пачуць новыя яшчэ для мяне прастанародныя аповесці. У маіх паноў быў лоўчы, зваўся Сямён. Дом яго стаяў недалёка ад маёнтка, паншчыны ён не служыў, а ўвесь яго абавязак быў вартаваць лес, хадзіць на паляванне з панам, ды прыносіць дзічыну, калі чакаючы гасцей або перад якім вялікім святам накажуць з маёнтка. Аднаго дня прыходзіць да яго эканом і крычыць, стукаючы в акно: «Сямён! Пан казаў, каб ты, што там не было, прынёс да нядзелі пару глушцоў, 2 пары цецюрукоў і колькі курапатак. Дык не лянуйся, бяры стрэльбу майго выжла, да ідзі на ловы». Заспяшаўся Сямён, бо была ўжо серада. Бярэ стрэльбу, зайшоў у маёнтак і з выжлам ідзе блукаць па лесе. Але дарма. Нават здалёку не бачыў тых птушак, якіх шукаў, толькі вецер шумеў у дрэвах. Згаладалы сабака ўцёк да свайго гаспадара, і Сямён, змардаваны, хмурны, вяртаўся дадому, не ведаючы, што рабіць. Сеў ён на калоду і думае сабе: «Кепска будзе. Пан не дасць веры, што я шчыраваў на ўсю поўніцу. Пэўна, западозрыць мяне ў гультайстве. Пакланіўся б і нячысціку, абы толькі паспрыяў мне сёння». Ледзь гэтак падумаў, выбег аднекуль велізарны чорны сабака. Сеў перад лоўчым і страшнымі вачыма утаропіўся на чалавека. Сямён кліча яго да сябе, але сабака не рушыць з месца, а толькі глядзіць, як шалёны. Ахінуў лоўчага неспакой, і дрыжыкі пабеглі па целі. І тут, бачыць, выходзіць з гушчару пажылы чалавек. Валасы зблытаныя ў каўтун, бровы густыя, замарнела, як быццам ад сонца і ветру твар, вопратка да пят. Сядае на пень для паляўнічага і гаворыць такія словы: «Бачу, што торба твая пустая і твар хмурны, пэўна, паляванне няўдалае.
Хадзіў 2 дні па лесе, змарыўся сам, і сабака, згаладаўшыся, уцёк ад мяне. Не ўдалося ніводнага разу стрэліць. Дзе ж падзелася тое птаства? Загадалі мне да нядзелі прынесці дзечыны, ды адкуль яе ўзяць? Ой, бяда будзе. Не журыся, кажа незнаёмы. Паслухай мае рады. Я дапамагу табе. Заўтра 14 верасня, дык увечары ідзі на Ласіную гару. На цэлую ноч будзе табе дарога, бо сам ведаеш, што гэтая гара адсюль не блізка. Стаіць яна сярод цёмных лясоў. Падыдзеш да яе акурат на світанні і ўбачыш, што схілы яе пакрытыя вужамі. Не палохайся, яны чапаць цябе не будуць. Між іх сустрэнеш вужовага караля. Пасцелі перад ім белую хустку, кленчы пакланіся. Ён кіне табе на хустку сваю залатую карону і з грамадою сваіх вужоў пойдзе ў зімовыя сховы. Калі будзеш мець у сябе вужовую карону, дык гэты чорны сабака, які цяпер перад табою, заўсёды, як толькі пойдзеш на ловы, стрэне цябе і павядзе па лясных сцежках. І кожны раз настраляеш столькі, колькі захочаш. Але ніколі не палохайся нічога і не дзівіся нічому. Не пускай у душу такія пачуцці. Сказаўшы гэта, ён схаваўся ў гушчары, і сабака пайшоў за ім. Сямён правёў поглядам незнаёмага, доўга стаяў задумаўшыся, пайшоў да хаты, узяў белую хустку і са стрэльбаю за плячыма скіраваў да Ласінай гары. Калі зайшоў у дзікую пушчу, дык ужо сутоньвалася, цямней і цямней рабілася сярод густых хвояў ялін, а ён далей і далей ідзе ў глыб лесу. Всё вечарэла, вось ужо і ноч. Глянуў угору, ледь некалькі зорак на небе ўбачыў праз галіны. А поўначы лютыя пачвары акружылі лоўчага. Бачыць, як набліжаецца велізарны мядзведзь на задніх лапах, рыкае і ўжо хоча напасці. Зграя ваўкоў, натапырыўшыся і свецячы вачыма, пагражае крывавымі пашчамі. Сямён адважна ідзе сярод хіжацкае зграі. Здаецца Сямёну, што выходзіць ён з лесу і бачыць удалечыні палац, які свеціцца золатам і срэбрам. Зязюля сумным голасам абзывалася на дрэве, зацёгкаў салавей у хмызняку. Чуваць дзіўныя галасы драздоў і шпакоў, і разумее Сямён іх вясёлыя спевы. Спаткалі яго дзяўчаты з вянкамі на галовах, танцуючы вабілі да сябе. Ён мінуў усе гэтыя цуды, не здзіўляючыся і не зважаючы на іх. Зніклі чароўныя здані. Падзьмуў восеньскі вецер, і Сямён убачыў на ўсходзе чырвонае неба. Хутка ўзыдзе сонца, спяшае ён да Ласінай гары. Калі прыйшоў на прызначанае месца, убачыў чараду вужакаў. Яны, сыкаючы, саступалі з ягонай дарогі, а ўжо й сонца падымаецца. Страчае Сямён такога велізарнага вужа, якога ніколі не бачыў. Той смела паўзе, а на ягонай галаве зіхаціць золата. Сямён раскінуў белую хустку перад ім і ўкленчыў. Вуж скінуў з галавы карону на хустку і папоўз далей, а за ім і іншыя вужы хутка схаваліся за гарою. З радасцю разглядаў Сямён залаты скарб, падобны на 2 бліскучыя лісцікі, што зрасліся канцамі. Ледзь пакінуў гару, як яго спатыкае велізарны чорны сабака, які ўсёра пабег за незнаёмым. Пазірае ў вочы і, здаецца, кажа, каб ішоў за ім. Ідзе лоўчы за сабакам. Той спыняецца і позіркам паказвае на дрэве глушцоў. Разоў колькі стрэліў ён у тым месцы і некалькі штук забіў. Ужо нёс дадому глушцоў, цецерукоў і курапатак, а як падышоў бліжэй да хаты, сабака застаўся стаяць на полі, а пасля знік з вачэй. Паны хвалілі лоўчага, яго спрыт на паляванні, а чэлядзь і аканом дзівіліся з яго шчасця, з таго, як ён, не маючы сабакі, столькі змог упаляваць дзічыны. З таго часу Сямён стаў
найслаўнейшым паляўнічым. Той чорны сабака кожны раз сустракаў яго ў лесе, і Сямён столькі біў розныя дзічыны, што не толькі хапала панам у маёнтку, але і сялянам на продаж. Па ўсёй ваколіцы разнеслася пагалоска, што Сямён – чараўнік. Быццам некаторыя секлі дрэвы ў лесе ды бачылі, што ходзіць ён з нейкім чорным сабакам, які ў лесе і застаецца. Акім, што некалі сябраваў з лоўчым, раз ціха падышоў пад вокны ягонай хаты, каб даведацца, што той робіць. Пачуў, нібыта з кімсьці размаўляе. Зірнуў у акно, Сямён лашчыць чорнага сабаку, таго самага, што заўсёды сустракаў яго ў лесе. Сабака глянуў у вокны крывавым вокам і знік. А Акім уцёк ад страху. Жыла ў вёсцы непадалёку Марыся. Прыгожая і маладая дзяўчына, дачка пабожных бацькоў. Шмат каму яна падабалася, і Сямён меў на яе вока, спадзяючыся на сваё багацце ды на панскую ласку, меў надзею, што Марыся будзе ягонай. Аднаго дня, калі ішоў на паляванне, убачыў ён Марысю. Тая мела вянок на галаве, і кветкі так ёй пасавалі, што выглядала яна надзвычай прыгожая. Ходзячы непадалёку ад свае нівы, збірала суніцы. Падыходзіць Сямён, просіць ягад, не адмаўляе яму дзяўчына, пытае лоўчы, ці падабаецца ён Марысі. Людзі кажуць, што ты чаруеш, а я баюся чараўнікоў. О не, Марысю, нікога я не чараваў і не ведаю гэтага ганебства. Калі праўду кажаш, я крыжык нашу на шыі, пасвянцоны ў касцёле, які можа грахі адпускаць. Пацалуй мой крыжык. Ахвотна, і ледзь пацалаваў крыжык, як тут з травы падняў галаву велізарны вуш, нібыта хацеў зірнуць на Марысю. Перапалоханая дзяўчына закрычала. Сямён схапіў камень і выцяў вужа. Той, сыкаючы, схаваўся ў траве, а пасля раптам з'явіўся чорны сабака, загаўкаў і знік. Марыся ад страху дрыжыць, ледзь жывая. Сямён правёў яе дадому і адтуль зноў ідзе на паляванне. Толькі ўжо не сустрэў яго ў лесе чорны сабака. Убачыў цецерука, стрэліў, але заместа птушкі пень гнілы ўпаў на зямлю. Спалохаўся Сямён, вяртаецца да хаты, аж там безліч вужоў, сыкаючы, паўзуць пад лаву і пад печ. Адчыніў скрыню, выняў вужовую карону, а яна ўжо не залатая. 2 пажоўклыя бярозавыя лісточкі. Стаіць, як слуп, і не ведае, што чыніць. Доўга яшчэ дакучалі вужы небараку Сямёну, не давалі спакою не толькі дома, але і на гасцінах. Калі завітваў да суседзяў, не раз не з'яўляўся перад ім немаведама адкуль вуж. У гэты момант нехта загрукаў у браму, і сабакі забрахалі. Выбег парабак і, вярнуўшыся, паведамляе: прыехаў пан Марагоўскі. Пан Завальня саскочыў з ложка, хуценька апранаецца, каб павітаць госця. «Ці не дазволіш мне пераначаваць, пане Завальня», – сказаў Марагоўскі. «У такую завіруху твой дом, адзіны прытулак. І гэтыя таксама», – зірнуўшы на падарожных, схаваліся ад буры і, пэўна, баюць пану казкі. Сяляне і парабкі адзін за адным падаліся ў пакой для чэлядзі. «Я перашкодзіў, але маю чалавека, які заменіць усіх. Мой фурман Якуш любіць расказваць прыгоды хоць бы і цэлую ноч. Няхай толькі коней выпрыжа. Ох, як я замёрз!» Пан Завальня адразу загадаў сваёй сваячцы прыгатаваць што-небудзь на вячэру. «А што, пане асэсар, можа, кроплю гарэлачкі? Яна крыху адагрэе. Пан, пэўна, едзе ў Полацак забраць сына, бо ўжо хутка каляды. Это добра, добра, няхай адпачне ад вучэння і перабачыцца з роднымі. А пан дзетак сваіх Стася і Юзіка будзе забіраць дадому?»
Трэба, паслязаўтра мушу пасылаць. Даручы мне, я забяру. Вельмі буду удзячны, калі пан такі ласкавы. Пасля пан Марагоўскі, загаварыўшы да мяне, прасіў, каб на каляды прыехаў і пабыў колькі дзён у яго. Паклікаў, маўляў, ён шмат маладых гасцей, з якімі прыемна мне будзе прабавіць час. Хутка прынеслі вячэру. Мой дзядзька, размаўляючы з госцем, усё мяне нахвальваў. Нябож мой Янка, відаць, часу ў езуетаў не марнаваў, шмат цікавага з розных ксёнжак ведае. А ці любіць нашы беларускія казкі? Калі тут нядаўна колькі падарожных сялян апавядалі, што выпала ім бачыць або чуць у жыцці, дык я запрыкмеціў, што Янка толькі іх і слухаў. І он любіць такія гісторыі. Але ж, праўда, і гісторыі былі цікавыя. Пра чары ды пра людзей, што пабраталіся са злым духам. Вось і мой фурман, якую шмат бачыў і чуў у сваім жыцці, пачне апавядаць, Бог ведае, адкуль у яго бярэцца. Мы селі ля арганістага, у пакоі усталявалася цішыня, толькі шум буры чуваць за сцяною. Арганісты пачаў сваё апавяданне так. Адзін малады чалавек, Альберт, добра выхаваны і з прыгожым абліччам, атрымаў спадчыну ад бацькоў некалькі тысяч талераў. Не задумваўся, што грошы лёгка страціць, а набыць цяжка. Не ашчаджваў, што меў, любіў гульні ды забавы і зразумеў нарэшце, што ўжо яго скарбніца як цела без душы, і сябры зніклі, якіх раней было шмат. Мальвіна, яго каханая, нарадзілася і вырасла ў горадзе, ведала свет і згаджалася з агульнай думкаю кабет, што сэрца можна аддаць таму, да каго мімаволі цягнецца душа, але руку толькі таму, хто золатам і пашанаю абяцае жыццёвы дабрабыт. Мальвіна кахала Альберта, любіла з ім доўга размаўляць, за такімі прыемнымі размовамі хутка ляцеў вечар, і гадзіннік часта біў на сцяне, лічачы гадзіны, а шэрая зязюля сумна кукавала з адчыненых дзверцаў. Журботны зязюлін голас наводзіць на мяне невясёлыя думкі, сказаў Альберт. Здаецца, ён гаворыць сэрцу, што і вясна мае сваю горыч. Хутка час пралятае, хутка міне маладосць. Чалавек на схіле свайго жыцця на ўсё глядзіць холадна. Мальвіна, давай карыстацца часам, пакуль яшчэ маладое пачуццё робіць нам забавы прыемнымі. Вясна, лета і восень людскога жыцця маюць свае аздобы, сказала Мальвіна. Калі чалавек не ведае беднасці і мае чым задаволіць усе свае жаданні. Ці ж багацце найбольшае шчасце? Без гэтага і каханне стыне. Ты любіш, як бачу, грошы. Хто ж не любіць тое, што абавязкова патрэбна? Пачуўшы гэтыя словы, Альберт доўга сядзеў задуманы, нарэшце узяў шапку і хацеў выйсці. Што ж, сёння так спяшаешся дадому? Спыталася Мальвіна. Я чалавек небагаты, трэба думаць, як жыць на свеце. Трэба было раней гэтым заняцца. Здарма голас зязюлі наводзіў на мяне смутак. Яна мне нешта напрарочыла. Сказаўшы гэта, ён імгненна выйшаў. Вярнуўшыся дадому, Альберт кінуўся на ложак, але не мог заснуць. Свет паўставаў у ягоных марах зусім інакшы, чым раней. Зразумеў нарэшце, што сапраўдная прыхільнасць і сапраўднае каханне рэдка бываюць на свеце. Дзе ж людскія сэрцы? Розумы толькі пра тое дбаюць, каб апярэдзіць адзін аднаго, гонячыся за марнаю славай, жыць у раскошы, і ашукваючы блізкіх і саміх сябе балбочуць пра веру і пра любоў да бліжняга.
Гэтыя думкі страшна абурылі яго. Знелюбіў усіх знаёмцаў і ранейшых сяброў, пагарджаў каханнем, зайздрасць і злосць напоўнілі яго душу. Назаўтра Альберт, захоплены страшнаю думкаю, хадзіў самотны па полі. Нарэшце трапіў у густы лес. Там, блукаючы ў цені высокіх ялін, ад цяжкага смутку прыйшоў да роспачы. «О, калі ёсць злы дух, — сказаў сам сабе, — што абагачае людзей, які б дапамог мне хоць на кароткі час, я пакланюся яму цяпер». Ледзь ён гэта сказаў, бачыць перад сабою нехта сядзіць пад дрэвам на трухлявым пні, велізарнага росту, нос доўгі, востры, твар шчуплы, румяны, барада і валасы на галаве чырвонага колеру, вопратка хоць і злінялая, аднак адцвечвала яшчэ чырвоную фарбаю. З трывогаю гледзячы на яго, Альберт застыў у маўчанні. «Убачыў твой смутак, — сказаў незнаёмы, — і гатовы табе дапамагчы. Чаго хочаш?» «Лепшага жыцця. Пакутаю ад нэндзы, і сябры мне здрадзілі». «Пакланіся цембры, і дух агню будзе табе служыць, верне табе золата і сяброў. Будь хітры і празорлівы, бо слабасць натуры згубіць цябе». «А што трэба зрабіць, каб дух служыў мне?» «Слухай і адразу выконвай мае парады. Здабудзь кроплю крыві са свайго пальца». Альберт здабывае кроў з пальца. «Яна адна кропля, — сказаў незнаёмы, — напоўніць гадзюку ядам. Дык ідзі цяпер з гэтаю крывёю і, выходзячы з лесу, узыдзеш на гару. Там поўзае гадзюка, якая хацела ўкусіць дзіця, але перапалоханая крыкам маці страціла яд і цяпер, выгнаная іншымі гадамі, блукае адна. Пазнаеш яе лёгка. Жоўты хвост, значыць, адсутнасць сіл. Дай лізнуць ёй кроплю твае крыві. У момант займе яд і сіл набярэцца. А потым ідзі за ёй. Яна дасць табе сваю мудрасць і багацця. Убачыш духа у кожнай скрынцы агню. А слугою тваім будзе некі трон. На кожны твой кліч ён народзіцца з полымя». Сказаўшы гэта, незнаёмы ўстаў, пайшоў у гушчар лесу і знік з вачэй. Праз дзікія бары ідзе Альберт у той бок, у які яму паказаў незнаёмец, выйшаў з-пад лясных шатаў, калі быў самы поўдзень, узышоў на вяршыню пясчанай гары, сустракае велізарную гадзюку з жоўтым хвастом, якая, убачыўшы чалавека, не мела сілы ўцякаць, а толькі падняўшы галаву, пазірала вогненнымі вачыма. Альберт на бярозавым лістку паднёс ёй кроплю свае крыві, гадзюка праглынула, і адразу пачала знікаць жоўтая мазь на ёй, а праз паўгадзіны і зусім яна акрыяла. Вылечаная гадзюка пакінула гару, паўзе па хмызах і верасі, все далей і далей паглыбляючыся ў лес, і Альберт ідзе за ёю хуткай ступою. Калі на захадзе тухла сонца і пачало вечарэць, ён убачыў між дрэў вялікі палац, дзе ў кожным акне было відаць святло запаленых агнёў. Гадзюка, хутка віючыся па прыступках, трапіла ў вялікую залу гасцёўню, а за ёю і Альберт. Там сталы застаўлены ежаю і віном. Чуваць чароўная музыка, люстэркі і карціны на сценах у залатых каштоўных асадах. Доўга дзівіўся Альберт на загадкавыя дзівосы, разглядаючы ўсялякія аздобы гэтага палаца. Пачуўся голас, які запрашаў яго сесці за стол, есці і піць, бо ўсё дзеля яго прыгатавана.
Пасля вячэры з'явілася перад Альбертам гадзюка, трымаючы ў роце залатую манету. Падняла высока галаву, каб аддаць яе госцю. Альберт узяў. На тым дукаце з аднаго боку выбіта полымя, а з другога карона і выява гадзюкі. Калі задумліва пазіраў на дукат, зноў пачуў голас: «Пакуль маеш яго, будзеш мець золата столькі, колькі захочаш». Гадзюка знікла, і ён адзін застаўся ў гасцёўні, успомніў параду незнаёмага, якога сустрэў у лесе, і, гледзячы на язычок свечкі, што стаяла на стале, паклікаў: «Никитрон!» Полымя свечкі ўсё вышэй і вышэй падымаецца ўгору, і тут з яго ўзнікае высокая, лёгкая і гнуткая чалавечая постаць. Заскоквае на падлогу, і вось ужо стаў перад ім чалавек у пунцовай вопратцы. «Якія ў пана будуць захаты?» – спытаўся дух. «Хачу імгненна вярнуцца да хаты». Альберт ляцеў у небе вышэй гор і лясоў, і праз колькі хвілін быў ужо ў сваім пакоі. Вярнуўшыся дадому, ён выняў з кішэні залаты пенясь, які атрымаў ад гадзюкі, і, кладучы яго ў шкатулку, падумаў сам сабе: «Эх, каб была яна поўная золата!» І ўміг вока шкатулка напоўнілася дукатамі. Цешыцца ён, гледзячы на скарб гэткі, і не верыць, што бачыць тое наяве. Доўга стаяў, не адводзячы вачэй ад золата, боючыся, каб не знікла яно. Бачыць суседзі дзіва небывалае. Альберт купляе найдаражэйшыя люстры, гадзіннікі, дом яго свеціцца золатам і срэбрам, коні і карэты, шыкоўныя, лёг і ў дарагіх ліўрэях, быццам меў ён некалькі тысяч душ у маёнтку, запрашае да сябе гасцей, дае балі, найдаражэйшых він у яго невычэрпная крыніца. Мальвіна, чуючы пра гэтую неспадзяваную перамену лёсу, дзівіцца, як і іншыя. Адкуль узяліся ў яго такія вялікія грошы? Доўга спадзявалася, што ён, можа, калі наведае яе. Прайшло колькі месяцаў, не прыязджае. Прамяніўся ўжо, дарэмна чакаць. У яго душы цяпер толькі адна пыха. Прайшла восень, доўгія вечары. Альберт, стомлены забавамі, у якіх доўга бавіў час з гуртам лісліўцаў, вырашыў застацца дома адзін. Сухія бярозавыя дрэвы гарэлі ў печы, настольны гадзіннік іграў мелодыю, за сцяною шумеў восеньскі вецер. Ён сеў перад агнём і, гледзячы на яго, аддаўся марам. Думаў пра сваё мінулае, пра няўдзячнасць і здраду сяброў, якія некалі кінулі яго, бачачы, што ён зазнаў няшчасця і роспачы. Калі так пераходзіў ад аднае думкі да другое, успомніў Мальвіну. Памяць ярка малявала яму прыемныя з ёю забавы да позняй ночы, і той апошні вечар, калі голас гадзінніка з зязюляй пачаў тую размову, што давяла яго да невыноснай роспачы. Гэтыя ўспаміны абудзілі ў яго сэрцы забытае каханне, і прыйшло жаданне абавязкова яе ўбачыць. Ужо вырашыў быў ехаць да яе, але крыху задумаўся. «О не», – кажа, – «яна любіць багацця, а я цяпер багаты і ўладар яе пачуццяў. Не буду зневажаць сябе сёння так, як некалі. Я пашлю ёй багаты прэзент, і яна сама адразу з'явіцца ў маім доме». Сказаўшы гэта, паклікаў, гледзячы на полымя, «Никитрон». Бярозавыя дрэвы стрэлілі быццам з пісталета. Вугельчык вылятае з печы, круціцца на падлозе, расце ўсё больш і больш, уздымаецца ўгору, ператвараецца ў чалавечую постаць. І вось стаіць перад ім вялізны мурын. «Слухаю загад», – сказаў ён, гледзячы на Альберта вогненным позіркам. «Не хачу бачыць цябе ў такім чорным і страшным абліччы.
сказав Альберт. Верніся в огонь і, викупавшися ў белым полымі, з'явіся да мяне з белым тварам, з лагоднейшымі вачыма і ў пекным вобліку маладога чалавека. Мурын, як клуб дыму, кінуўся ў печ. Праз колькі хвілін адтуль вылецеў язык полымя, з якога ў момант утварыўся юнак і, стоячы, чакаў загаду. Пакуль я напишу ліст да Мальвіны, ты павінен прынесці мне сюды дыяментавыя завушніцы, дыяментавыя бранзалеткі і убор на галаву з рубінаў і дыяментаў. Дух, як бліскавіца, вылецеў у вакно, і яшчэ Альберт не дапісаў ліст, а ўжо все тыя каштоўнасці ляжалі на стале, і ля яго стаяў дух у абліччы юнака. Альберт, заклеіўшы ліст, загадаў аддаць яго Мальвіне разам з каштоўнасцямі, паслаў коні і карету сваю, каб тэрмінова прыехала. Самотны шпацыраваў па пакоі, думаў, з якой радасцю яна прыме яго дарункі, з якім пачуццём прывітае яго пасля такога доўнага расстання, бо ведаў, што кабета, бачачы маладога чалавека шчаслівым, у багатым уборы, у пышных салонах, ставіць яго вышэй за іншых людзей. У гэты час ён Бог у яе вачах. Мальвіна сядзела ў сваім пакоі з суседкаю, што прыйшла ў гэты вечар, і размаўляла з ёю пра розныя дзіўныя здарэнні. Нарэшце пачалі абгаворваць Альберта, адкуль здабыў ён такія вялікія грошы, бо пра гэта разыходзіліся розныя чуткі. Адны казалі, што ён недзе далёка ездзіў і выйграў мільёны ў карты. Другія, што нібыта выкапаў багаты скарб з зямлі. Трэція, што навучыўся недзе чарнакніжніцтву і стаў багаты, злыгаўшыся са злым духам. Але ўсё гэта былі толькі здагадкі. Мальвіна расказала сваёй сяброўцы, як раней Альберт часта наведваў яе, нязменна паўтараючы пра сваё шчырае каханне. Успамінала і той апошні вечар, калі холадна даводзіла яму, што без грошай каханне стыне, а ён, разгневаны імгненна, выйшаў з пакоя і больш не вярнуўся. У гэты момант яны пачулі, як нейкі аграмадны экіпаж спыніўся ля ганка. Падхапіліся абедзве, бачаць, карэта, а ззаду яе лёкай з'яўляецца незнаёмы малады чалавек, аддае ліст і багатыя падарункі. Мальвіна глянула ў вочы пасланцу, і нейкая трывога нарадзілася у яе сэрцы. Хацела сказаць яму колькі слоў, але не паспела азірнуцца, сталася нейкім чынам, што яго ўжо не было ў пакоі. Яна здзіўлена глядзець на бляск дарагіх дыяментаў. Такога вялікага багацця і ў сне не бачыла ніколі. Сарвала пячатку з ліста, глядзець на Альбертаў подпіс. Дрыжучы дачытала ліст да канца і стаіць уражаная, не ведае, што рабіць. Альберт прыслаў мне прэзент, сказала яна сваёй сяброўцы. Піша, каб я ў гэтай карэце тэрмінова прыехала да яго. Не ведаю, што мне рабіць? Без сумненняў, трэба неадкладна ехаць. Ці ж не страчу яго павагі за такі смелы ўчынак? Ён не думаў пра гэта, пасылаючы да цябе коней і запрашаючы ў гэты самы вечар прыехаць. Як ён перамяніўся. Раней, калі наведваў мяне, дык кожнае слова яго лучылася з нейкай трывогаю, а цяпер такі саманадзейны. Прыслаў багатыя падарункі, мае права быць саманадзейным. Аднак у вялікім свеце не лічыцца ганьбаю, калі хто добра пакарыстаецца багаццем якога пана. Дык я еду, і трэба спяшацца, бо ад нецярплівасці зменіцца яго настрой і сустрэне нядобрым вокам. Мальвіна паспешліва пачала апранацца. Бярэ налепшую сваю сукенку,
Сяброўка ўбірае ёй галаву, стараецца, каб усё ёй пасавала. Надзела на сябе і дыяменты, што прыслаў Альберт, сядае ў карэту, паўгадзіны ехалі і ўжо на месцы. У вітальні сустракае яе Альберт, запрашае ў гасцёўню, дзе ўсё зроблена з густам і багацце зяе паўсюль. Дзівіцца Мальвіна з такой нечаканай перамены яго долі. Альберт у яе вачах зрабіўся зусім іншы. Яго постаць і твар набылі дзіўную прыгажосць, у яго размовах Мальвіна заўважыла незвычайны розум і дасціпнасць. Імгненна дарагая садавіна і размаітыя сочывы з'явіліся на сталах. Просіць яе выбіраць сабе пад густы, ў час гэтыя пачосткі расказвае, як у яго прачнулася жаданне абавязкова сёння яе ўбачыць. Кожнае слова каханага было ёй прысудам. Ці ўспамінала ты хоць калі пра мяне, спытаўся Альберт, з тае пары, як апошні раз бачыліся з табою. Як жа не ўспамінаць, калі пра тваё шчасце ва ўсіх дамах штодня гавораць. А што гавораць? Рознае, але нічога пэўнага. Няхай людзі мучаць сабе галовы. Я скажу толькі, што забагацеў, не крыўдзячы блізкіх. І я не чула, каб каго-небудзь Альберт пакрыўдзіў. Заставшыся ў пакоі адны, яны размаўлялі, прыпамінаючы ўсё тое, што было між імі раней. Гадзіннік на сцяне зайграў мелодыю, і ўжо прабіла поўнач. «Ці хочаш, Мальвіна, — сказаў Альберт, — убачыць мой хатні тэатр?» Тэатр? А хто ж будзе іграць у тэатры, калі нас толькі двое? А я маю актораў, зачыненых у шкатулцы. Ураз усе з'явяцца перад табою. Ці не будзе толькі чаго страшнага? Злітуйся, не палохай мяне. Цяпер якраз поўнач. Ты думаеш, я такі жорсткі, што магу жартаваць з тое палахлівасці? Не будзе аніякага страху, толькі пабачыш цуды, табе незразумелыя. Сказаўшы гэтак, ён узяў агатавы крэмень крэсіва і, стоячы ля яе, пачынае высякаць агонь. Нечуваныя цуды бачыць Мальвіна. Іскрынкі, што падаюць на падлогу, ператвараюцца ў язычкі полымя, а з гэтых язычкоў нараджаюцца дзеці. На іх галовах гарэлі кучары валасоў, як бавоўна ці лён, што узяліся агнём. Вочы, як іскрынкі, мігалі чырвоным святлом, і празрыстыя матылёвыя крылцы былі ў іх на плячах. Адны лёталі пад столлю, вырабляючы самыя неверагодныя фігуры. Другія сваволілі на сталах, канапах, на падлозе, каля люстраў і карцін, перакідваліся ў зверанятаў, птушак, жамяру. Ах, досыць, досыць ужо, закрычала Мальвіна. Не магу я больш глядзець на гэтыя жахі. Нейкі страх мяне збірае. Палахлівае стварэнне. Ці ж іх выгляд мае што-небудзь страшнае? Это ж купідоны, якіх ты, можа, не раз бачыла на карцінах пенкнай Венеры. Ах, Альберт, полымя ў іх на галовах, і гэтыя жахлівыя пагляды. Кроў мая замірае. Альберт махнуў рукою, і ўсё знікла. Быццам было гэта толькі ў сне. Перапалоханая Мальвіна доўга яшчэ не магла супакоіцца. І ён смяяўся з яе палахлівасці. Калі мінуўся страх і скончыліся жарты, яны бавілі час, пераходзячы ў размовах ад аднаго да другога, аж пакуль узышла на небе дзяніца. Мальвіна, вярнуўшыся дадому, не магла забыць тыя цуды. Расказала пад сакрэтам сваёй сяброўцы і, размаўляючы паміж сабою пра гэта, вырашылі, што ў вобліку тых дзяцей з'яўляліся злыя духі, а Альберт — чарнакніжнік, і праз гэта зрабіўся багаты. Такі сакрэт, пераходзячы ад сяброўкі да сяброўкі, хуткім часе ўжо быў вядомы ў гарадах і вёсках. Усюды са страхам пра гэта гаварылі. Старыя нагадвалі маладым і недасведчаным, каб пазбягалі Альберта і сяброўства з ім. У яго доме
непрыстойныя забавы, размовы і віно, што пілі без меры, нішчылі маральныя і цялесныя сілы ўсіх тых, хто збіраўся там бавіць час у ганебных уцехах. Прайшоў адзін год, другі. Альберт не шкадуе грошай. Все робіцца паводле яго волі, уцехі не спыняюцца. Мальвіна хоць не сумняваецца ў яго сувязях за злым духам, але падпарадкуецца ягоным жаданням. Аднаго разу Альберт з гуртам гультаёў пры картах і віне бавіўся да поўначы. Гаспадары госці былі ў гуморы. У жартаўлівых размовах адзін з гэтай грамады сказаў: «Ці праўда, Альберт, што ты чарнакніжнік, як сцвярджаюць некаторыя? Выкліч перад намі духа. Мы яшчэ яго ніколі не бачылі». «Я ведаю», — сказаў Альберт, — «хто разнёс пра мяне такія пахалоскі. Але не хачу сёння хаваць ад вас гэтага і зараз усё пакажу вам». Глянуў на полымя свечкі і паклікаў: «Нікітрон!» Са страхам пазіраюць усе на гэты неспадзяваны цуд. Полымя свечкі выбухнула пад самую столь, і нечакана ў паветры утвараецца празрыстая хісткая асоба, спускаецца на падлогу ў абліччы юнака і чакае Альбертавага загаду. Як найхутчэй ляці да Мальвіны і запрасі яе да мяне. Дух вылецеў у акно. Прайшло не больш за паўгадзіны. Заходзіць у пакой Мальвіна, бледная ад сполаху, і гаворыць дрыготкім голасам: «Навошта ты, Альберт, прывёў мяне сюды? Хочаш выставіць адну на пасмех перад гуртам тваіх бяседнікаў?» «Ты не будзеш адна». Ён глянуў на карціны з міфалагічнымі німфамі і кажа: «Вось табе таварышкі». І ў момант голыя німфы ў натуральную чалавечую велічыню, пакінуўшы палатно, сышлі са сцяны. Усе знерухомілі са страхам, паглядаючы на гэтыя цуды. Перапалоханая Мальвіна закрычала страшным голасам і упала непрытомная на падлогу. «Нікітрон!» — паклікаў Альберт. З'явіўся дух, і Альберт загадаў яму аднесці Мальвіну да хаты. Суседзям, таварышам і ўсім знаёмым было ўжо вядома, што Альберт страшны чарнакніжнік. Бацькі, сваякі і сябры напаміналі, стрымлівалі моладзь, каб яна не мела з ім аніякіх сувязяў і дачыненняў. Дарэмныя парады і напаміны. У багатым Альбертавым доме штодня поўная бязбожная і распусная моладзі. Ганаравалі яго лісліўцы і таварышы ў забавах, але ад бацькоў, мужчын і пачцівых людзей сыпаліся на яго страшныя праклёны. Прайшло колькі гадоў. Ад усіх гэтых празмернасцяў Альберт захварэў. Раскоша, якую піў поўнаю чарай, зрабілася яму невсмак, і ўсюды нечакана пачаў сустракаць невыносную горыч. Пачуў голас касцельных званоў. Нехта яму сказаў, што гэта звоняць па нябожчыку. Змяніўся з твару неспакойны, доўга хадзіў сюды-туды па пакоі і слова не сказаў прыяцелям. Адскочыў ад вакна, калі ўбачыў людзей у жалобных уборах з паходнямі ў руках, што ішлі за возам, на якім стаяла труна. Задрыжаў увесь, калі пачуў, што той, хто ўчора з ім баляваў, ужо не жыве на свеце. Самотны і задуменны блукаў Альберт па полі, зайшоў у густы лес. Убачыў там чалавека з чырвонымі валасамі на галаве і ў пунцовым адзенні, які сядзіў на пні. Пазнаў яго. Гэта быў той самы, што вучыў яго, як набыць золата і кіраваць духам. «Чаму і цяпер ты незадаволены?» — спытаўся чырвоны чалавек. «Ні ў чым не маю прыемнасці. Нейкі неспакой зацьміў мае думкі.
Можа, Мальвіна табе здрадзіла? Мальвіна любіла і любіць багацця, і каханне мне не патрэбна. Маеш дукат, на ім яркае полымя, што ўсё перамагае, але спакою купіць не магу. Вогненны дух выконвае ўсе твои загады, але і ён спакою не можа прынесці. Не ўмеў ты карыстацца шчасцем, а я казаў, будь хітры і празорлівы, бо слабасць натуры загубіць цябе. Ужо не грэе ні залатое полымя, ні вогненны дух, ні погляд каханкі. Я пагаржаю ўсім. Я хачу странцвець, быць абыякавым, як труп холодным, як ледяная брыла. Так паслухай апошнюю маю параду. Збяры ўсіх сваіх таварышаў і перш чым праб'е на вежы поўнач, ідзі на цвінтар. На магілах убачыш язычкі холодных агнёў, прасі іх да сябе на забавы. Сказаўшы гэта, ён адышоў на некалькі крокаў і знік. Вярнуўшыся дадому, Альберт адразу пастараўся выканаць тое, што яму раіў у лесе той дзіўны чырвоны чалавек. Гасцей пакінуў адных, а сам заспяшаўся на цвінтар. Ноч была ціхая і цёмная, ледзьве відаць былі драўляныя крыжы і дзікія камяні, пастаўленыя сям-там на магілах. Свяціліся язычкі агнёў накшталт аплытых свечак. «Холодныя духі», — сказаў Альберт, — «сёння вас запрашаю да сябе. Хачу вашай дапамогі, хачу быць падобным да вас і пагаржаць светам». Калі сказаў гэта, дык з'явіліся перад ім белыя прывіды волатаў у дзіўных і страшных абліччах і накланяліся, прысягаючы, што ахвотна выканаюць яго жадання. У доме у Альберта шум і вясёлыя размовы чуваць у асвечаных салонах. Вярнуўся бледны гаспадар, неспакой на яго твары. «Што з табой дзеецца, Альберт? Чаму ты такі смутны? Які неспакой хвалюе твае думкі?» «Хто з нас будзе так доўга жыць?» — сказаў Альберт. «Не затрымае чалавек захаду сонца, каб дзень падоўжыць, і весялосць не прыкліча, калі яна прэч уцякае. А навошта зважаць на невясёлае? Хто ведае, якая будзе будучыня? Давайце жыць сённяшнім днём», — сказаў адзін з гасцей. «Выпі з намі, змрочныя думкі ўцякуць. Што будзе пасля, навошта думаць цяпер? Нясі віна мне жыва, хай пройдзе дзень шчасліва, душой клянуся, дружа, што мушу піцца дужа». «Чакаю запрошаных гасцей», — сказаў Альберт. «Яны ўпершыню наведаюць мой дом». «Адкуль, якіх гасцей чакаеш?» «Убачце і будзеце ведаць». «Дык старайся іх прыняць весялей, чым нас. Вып'ем за здароўе гаспадара. Пеніцца віно ў кіліхах, грымяць віваты. Няхай жыве Альберт!» Пахмеленыя моцнымі трункамі, яны пахваляліся адзін перад адным, хто больш выпіць можа. Шум і гоман вясёлых гасцей адзываецца ва ўсіх пакоях. Сам гаспадар, захоплены вясёлай грамадою, асушыў не адзін кіліх моцнага віна, але яно слаба падзейнічала на яго. Хвіліннае забыццё дало спачыць думкам, і зноў вярнуўся смутак мучыць ягоную душу. Поўнач. На далёкай вежы б'е 12. Прабіў гадзіннік у кутку гасцёўні і ледзь дайграў мелодыю. Нечакана патухлі васковыя свечкі. Адна толькі лямпа свяціла бледна, нібы пакрытая густою імжою. З'явіліся па кутах і пасярод гасцёўні жахлівыя монстры. Велізарныя стварэнні ў белым, вочы гарэлі як агонь, гангрэнавыя плямы палілі іхнія твары. Ушарнелыя шкілеты абапіраліся спарахнелымі рукамі на мэблю. Знік гарэлачны чад. Перапалоханыя госці з крыкам уцякалі з дому, іншыя, знепрытомніўшы, пападалі на падлогу. Нямы і бледны Альберт пазіраў на гэтых пачвараў. Дрыготка прабегла па целе, і адчуў гэты час, што нейкі холад увайшоў у яго грудзі,
і ён застыў увесь ад холаду. Зніклі гэтыя страшныя монстры, ачуліся перапалоханыя бяседнікі, але не вярнулася цяпло, каб сагрэць Альберта. Увесь ён быў халодны, як кавалак золата. Жыў ён яшчэ некалькі гадоў, але ўжо нішто не магло яго адагрэць. Увесну і в летнюю спякоту мароз прабягаў па ўсіх яго жылах. Кажуць, што калі хто сядаў блізка ля яго, каб пра што-небудзь пагаманіць, з вуснаў ягоных заходзіў такі холад, што нельга было вытрываць і колькі хвілін. Уначы прыходзілі да яго тыя самыя страшныя здані, якіх ён запрашаў да сябе з магілы, часта чуў нейкія дзіўныя галасы, якія кліклі яго па імені «Альберт, Альберт», не толькі ў змроку, але і сярод белага дня. Пытаўся ён у людзей, што яго часам наведвалі, ці не чуе хто-небудзь з іх галасы, што клічуць яго па імені. Все са здзіўленнем адказвалі, што не чуюць аніякіх галасоў. Абазнаныя ў сваёй справе медыкі, прывезеныя з далёкіх краёў, параіўшыся, прызначылі яму размаітыя лекі, але руплівасць і веды дактароў не маглі яму дапамагчы. Божая кара нарэшце кранула чарнакніжніка і спакусніка, паўтаралі старыя людзі. А між простым людам па вёсках і мястэчках хадзілі чуткі, што Альберта за бязбожнае жыццё мучыць усе трасцы разам, ні на хвіліну не даючы яму спакою. Найчасцей ён быў самотны, назаўсёды зніклі балі і шумныя забавы, рэдкі госць наведаўся, і той, змучаны халоднаю размоваю, стараўся як мага хутчэй пакінуць ягоны дом. Пакінулі ўсе. Часам толькі слуга з'яўляўся на голас пана. Дзень быў хмурны, шумеў ветер, сонца засланяла воблакі. У Альбертавым доме панавала цішыня, нібыта ў якой пустэльні. Чуваць былі галасы крумкачоў, вялікая чарада якіх кружылася ў паветры над палацам. У вечаровым сутонні вокны былі нібыта завешаныя чорным мошастам. Доўга не гарэў у шыбах агеньчык свечкі. Знайшлі яго труп. Сканаў, седзячы на крэслі. Рукі і ногі здранцвелі, нібыта ад моцнага зімовага марозу. А з Мальвінай, каханкай яго, што сталася? — спытаў Завальня. Мела дыяменты і грошы. Лёгка і мужика знайшла. Гадзіннік зязюлею не наводзіў на яе сумных думак. Выехала ў сталіцу і сярод шуму вялікага свету забылася пра мінулае і пра Альберта. Заўсёды такая смерць тым людзям, — сказаў дзядзька, — што шукаюць шчасця на гэтым свеце, а пра будучае жыццё не дбаюць. Як жахліва памёр гэты няшчасны Альберт. Арганісты ўстаў з месца і сказаў, гледзячы ў акно: некалькі зорак ужо свецяцца на небе, і вецер сціх. Заўтра будзе добрае надвор'е. Перш чым вярнуцца да хаты, мне трэба яшчэ сюды-туды заехаць. Дык ты, пане Завальня, дазволь ужо адпачыць па-дарожнаму. Мне трэба заўтра раненька ўстаць. Гасцям ужо прыгатавалі пасцелі, пасля пацеру патушылі агонь, і я, думаючы пра няшчаснага Альберта, заснуў. Вы, панове, ведаеце акружанае цёмным лесам возера Язна, дзе мяжуюць тры паветы: Полацкі, Себецкі і Невельскі. Недалёка ад гэтага возера быў вялікі маёнтак, жыў ім пан, якога цяпер, успамінаючы, называюць Скамарохам, і ён меў падданых у тых трох паветах.
Дык вось той пан Скамароха быў надзвычай неспакойнага нораву, фанабэрлівы і хцівы, да суседзяў ездзіў толькі з прэтэнзіямі, меў грошы і заўсёды судзіўся, крыўдзіў бедных удоў і сірот. Яго падданыя мелі пекла на гэтым свеце. Рэдка хто наведваў яго дом, пры ім неадступна быў вялізны чорны сабака. Лёкаі заходзілі ў пакой толькі тады, калі ён свістам даваў знаць, што нехта з іх патрэбен. Скамароха быў адзін у пакоі, ён, як зазвычай пазіраў у люстэрка, падкручваў вус і уважліва прыглядаўся да свайго круглага твару, што, як расказваюць, быў накшталт поўні. Пасля сеў у крэсла, закурыў люльку і задумаўся. А побач на падлозе заснуў чорны сабака. Між тым, калі ён перабіраў у думках розныя спосабы, як павялічыць свае ўладанні, на зямлю апусціўся вечары і шэры змрок. Нечакана над яго жытлом павіслі хмары, зашумеў за сцяною вецер і лінуў дождж. У пакоі цёмна, толькі цьмяна свяціліся шыбы. Ледзь Скамароха ачнуўся ад думак, як бліскавіца асвяціла пакой, і ён убачыў, што нейкая дзіўная і страшная постаць стаіць у кутку ля дзвярэй. Пан спалохана закрычаў, стаў клікаць да сябе лёкаяў, але грымоты і шум ветру глушылі крык. Ніхто не пачуў яго і не прыбег. Высокая худая постаць падышла да пана. «Не крычы», — сказала яна. «Ніхто не пачуе твой голас, і твой чорны сабака моцна спіць». «Хто ты? І як сюды трапіў?» «Пачакай крыху, і пра ўсё даведаешся». Кажучы гэта, прывід выкрасаў агонь і запаліў свечку, якая стаяла на стале перад люстэркам. Пры святле Скамароха ўбачыў дзіўнае стварэнне. Чалавек на танюсенькіх нагах, худы, вочы круглыя, дробным і вострым тварам, падобны да птушкі. Закрычаў пан дрыготкім голасам: Які жахлівы твар! Відаць, перада мною злы дух. «Не крычы! Я падобны да цябе і магу табе шмат добрага зрабіць». Чаго ты сюды прыйшоў? Ты так ціха, што і сабака не ўчуў? Чуеш? Шум навальніцы. Я схаваўся тут ад залевы і перуноў, а сабака зараз спіць моцным сном і датуль будзе спаць, пакуль я не абуджу яго. Скажи, хто ты? Сядь у сваё крэсла, супакойся, і ўсё раскажу табе. Я днём адпачываю, а пасля захаду сонца блукаю па свеце і выведваю, пра што людзі думаюць, пра што гавораць, што ядуць і п'юць, ведаю сакрэт. Як наслаць моцны сон на сабак і варту. Слухаю, пра што гаворыць прасталюдзін, і выведваю думкі паноў, маё вока хуткае. А слых такі тонкі, што за сцяною, няхай гэта будуць найтаўсцейшыя муры, магу чуць шэпт. Па рысах твару пазнаю характары людзей, змушаю іх гаварыць паміж сабою і памятаю пра ўсё. Заходжу праз маленькую шчылінку, і дзверы не скрыпяць, калі я іх адчыняю. Скамароха свіснуў, клечучы да сябе людзей, і штургануў нагою сабаку. Дарэмна свішчаш. Ніхто не пачуе. Шуміць вецер, лье дождж, і сабаку не абудзіш. Чаго ты блукаеш па свеце? Навошта ты ўсё выведваеш? Я пасланец белае сарокі. Даведаўся пра твае памысныя думкі і прывабныя намеры. І хто ж тая белая сарока, якую ты ўспомніў? О, белая сарока мудрасцю свет здзіўляе, яе твар цуд прыгажосці, постаць высокая, велічная,
адзенне з дарагіх дыяментаў і перлаў, жыве ў палацы, якога ты яшчэ ніколі не бачыў. Ёй кланяюцца багатыя паны і мудрыя галовы. Духі па яе загадзе здабываюць скарбы з зямлі і мора. Дзікіх мядзведзяў прывучыла да сябе, і тыя, як пакорлівыя сабакі, заўсёды гатовыя ёй служыць. Словам, яна мацнейшая за ўсіх чарнакніжнікаў. Толькі часам убіраецца ў пёры белае птушкі, калі хоча бачыць тых, хто спрыяе ёй, іх узнагароджвае, узбагачае, робіць шчаслівымі. Бледны скамароха, гледзячы на пасланца, вымовіў: «Дзіўныя і незразумелыя рэчы мне гаворыш». О, заўтра гэтай парою я буду ў цябе, і белая сарока прыляціць у твой дом адпачыць. Пастарайся прыняць яе добра і будзь у размове абачлівы. А поўначы лёкай няхай не заходзяць у твой пакой, няхай першы візіт гэтая пані будзе таемны. Ён адчыніў вакно, паглядзеў угору. Хмары разышліся, толькі вецер шуміць. Здаецца, стрэлы перуноў не спаткаюць мяне на дарозе не меней паўгадзіны, як я буду размаўляць пра цябе з белай сарокаю. Сказаў гэта і выскачыў в акно. Гаспадар бачыў толькі быццам нейкі чорны звер прабег праз панадворак і імгненна знік. Доўга скамароха стаяў, нібыта слуп, сярод пакоя. Нейкая трывога апанавала думкі, і дрыготка прабегла па целе. Што значыць гэты прывід? Няўжо гэта відьма? А можа, злы дух хоча ўблытаць яго ў нейкае няшчасце? На сцяне прабіў гадзіннік. Скамароха глянуў на яго і ўбачыў, што ўжо поўнач. Свіснуў. Сабака прачнуўся, натапырыў поўсць, вочы загарэліся агнём, і ён скуголячы абышоў пакой. Прыбеглі лёка і, стоячы ля дзвярэй, чакалі панскага загаду. Таму з паўгадзіны не больш я клікаў вас да сябе, але аніводзін не з'явіўся. Што гэта значыць? Моружыце вочы на святле. Спалі, мала вам ночы, гультаі. Першы лёкай кажа: «Не ведаю, пані, што гэта такое, што на нас напала нейкая туга. Мы доўга сядзелі моўчкі, не маглі слова прамовіць адзін да аднаго, потым адчулі ў сабе незвычайны цяжар, стомленыя вочы не маглі глядзець, і мы ўсе мімаволі заснулі». Скамароха нейкі час стаяў задуманы. А ці мроілася вам што-небудзь у сне? Мне сніўся дзіўны сон. Бачыў старога пана нябожчыка, быццам з ім пераходзіў нейкую пустэльню, дзе шмат было страшных гадзюк. Яны ўвесь час заступалі пану дарогу, нібыта хацелі утнуць. Ён журботны, не кажучы мне ані слова, ўсё далей ішоў сярод нейкіх скалаў, потым бачыў мясцовасць, зусім не падобную да нашых ваколіцай, нейкія руіны. На захадзе ў чорных хмарах гасла сонца і шумеў голы лес. Я ўбачыў недалёка ад дарогі жахлівых звяроў і закрычаў: «Пане, давайте вернемся да хаты, нас напаткае цёмная ноч, а падарожжа небяспечнае». «О, доўгая і страшная будзе ноч», — адказаў ён мне плачучы. «Не хутка звоны, ранішняя малітва прывітаюць узыход сонца. Гэтых звяроў я не баюся, але цябе яны могуць загрызці, дык не адыходзься ад мяне». Тут пачвары кінуліся на нас. Я перапалохаўся і страціў прытомнасць, цяпер вось абудзіўся і яшчэ дрыжу ад страху. Кажа другі лёкай. А мне здавалася, што я хадзіў ля каламутнай рэчкі, а на берагах з аднаго і другога боку трычалі камяні, і яны былі падобныя на нейкіх сядзячых людзей у доўгіх брудных апранахах. Потым мне сустрэўся волат, тоўсты, шыракаплечы, вочы страшныя. Хацеў ад яго ўцячы, але ногі мае былі нібы закутыя ў кайданы. З месца зрушыцца не мог.
Ён падышоў да мяне і выцеў так моцна, што я заляцеў амаль на самую сярэдзіну рэчкі. Калі мяне несла вада, я крычаў, просячы дапамогі, ды на мой крык толькі камяні адказвалі дзікім смехам, і гул ад іх здзекаў лунаў над берагамі. А пасля я ўбачыў здалёк мой бацька, падымаў да неба рукі, і маці млела, бо мне не маглі дапамагчы. Затым зноў нечаканая перамена. Я стаяў над нейкую прорваю, і там мяне зноў спаткаў той страшны чалавек. Ён папхнуў мяне ў прорву, і я імгненна прачнуўся ў вялікім страху. А трэці лёкай кажа: а мне снілася бура. Яна зрывала дахі з дамоў, а вецер нёс нейкага шатана і скінуў яго перад самым ганкам. Годзе ўжо слухаць гэтае глупства. Шум ветру і вільготнае паветра наслалі на вас цяжар і санлівасць, а гарачая кров абудзіла ў галовах мудрагелістыя мроі. Ідзіце да сябе і кладзіцеся спаць. Скамароха знову адзіноце неспакойна хадзіў па пакоі. Дзіўныя думкі снаваліся ў ягонай галаве. Жахлівая здань увесь час стаяла перад ім. Уздрыгваў, прыгадваючы ягідную постаць, але золата любіў так, што хацеў мець яго як мага болей, няхай сабе з шатанавых рук, і прыгажосць белай сарокі вабіла яго. Хацеў пабачыць яе як найхутчэй, быць у ліку яе прыяцеляў. Ён то парывіста хадзіў па пакоі, то, задумаўшыся, стаяў як слуп, браў кніжку і адразу кідаў яе ды гладзіў свайго сабаку. Спадзяваўся, што стомленыя думкі супакоіць сном, але імгненна ўскокваў з ложка, запальваў святло і думаў усё пра адно. Толькі перад узыходам сонца крыху задрамаў, ды ў тым неспакойным сне мроіўся яму пасланец белае сарокі. Ціхі ранак. Ужо сонца было высока. На пагорках пасвіліся чароды, а ратыя працавалі ў поле. Пан Скамароха на ложку разважаў пра дзіўны ўчарашні выпадак і прарочыя сны. Нарэшце свіснуў, прыбег лёкай і стаў чакаць загаду. Паспяшайце, каб сёння ўсе пакоі былі як найлепей прыбраныя. Вымыць падлогу, сцены і столь добра агледзець, каб не было пылу і павуціны. Таксама адпаліраваць мэблю і бронзу. Люстры, каб былі як новыя. Пан сёння чакае нейкіх знакамітых гасцей? Спытаўся здзіўлены лёкай. Не твой клопат ведаць, каго чакаю. Выконвай, што чуў. Сказаўшы гэта, пан Скамароха выйшаў у парк, доўга хадзіў у задуменні пад шатамі ліп, свіснуў, паклікаў сабаку да сябе і пайшоў у поле. Блукаючы паўсюль, нецярпліва чакаў вечара. Тым часам лёкай, гаворачы між сабою, дзівіліся нечаканай перамене пана. Апавядалі адзін аднаму страшныя сны, якія бачылі ў час учарашняй буры. А між тым праца ў пакоях ішла спорна, і перад захадам сонца адпаліраваная мэбля, бронза і люстры былі як новыя. Вось ужо і вечарэе. Скамароха загадаў лёкаем вывесці сабаку, і каб ніводзін з іх не заходзіў да яго, пакуль не пакліча. Самотна ходзячы па пакоі, паліў люльку. Пасля адчыніў акно. Сюды панавала цішыня, і ўжо колькі зорак свяцілася на небе. Запаліў свечку, паставіў на стале, і тут убачыў у куце учарашняга госця. На тонкіх нагах вочы, як дзве іскрынкі, кідалі святло, і дзікая ўсмешка прабягала па яго брыдкім твары. Перапалоханы Скамароха адскочыў на некалькі крокаў і сказаў: «Я не магу глядзець на цябе без агіды. Твой твар мне страшны». Слабыя нервы маеш. Калі пазнаёмімся бліжэй, дык на ўсё будзеш глядзець без прыкрасці ды страху, і лепш уладкуешся на свеце. Ты добра падрыхтаваўся прыняць госцю. Зараз яна прыляціць. Толькі сказаў гэта, залятае ў вакно сарока.
большая і зграбнейшая за іншых сарок. Пёры на ёй белыя, як снег, вочы чорныя. Апусцілася на стол. Здзіўлены гаспадар паглядае на жвавыя імклівыя рухі прыгожыя птушкі. Яна зляцела на падлогу, і ўміг вока стаіць пасярод пакоя кабета чароўнае красы. Рост высокі, твар ружовы, вочы вялікія, поўныя прывабнасці. На галаве і на ўсім адзенні зіхацяць дыяменты і каштоўныя камяні. Скамароха аслупянеў, слова вымавіць не асмельваецца. Яна ж такімі словамі перапыніла маўчанне. Калі ляцела, дык бачыла прыгожыя горы і лясы гэтай краіны. Тут вельмі шмат азёр. Думаю, жыхарам нічога не бракуе. Так, так, пані, сказаў з паклонам ціхім голасам гаспадар. Наш край прырода адарыла ўсім, што толькі трэба чалавеку. Я даўно мелася пабываць тут, спазнаць гэты край і яго жыхароў. Спадзяюся, што знайду сабе тут зычлівых прыяцеляў. Шмат хто будзе мець за шчасце ўбачыць пані. А як маюцца тутэйшыя падданыя? Яны шчаслівыя. На лугах і пагорках даволі травы для вялікіх чародаў. Белая сарока села на крэсла, а пан Скамароха яе. Доўга апавядаў ёй пра берагі дрысы і дзвіны. Я яшчэ наведаю гэты край, і ты пазнаёміш мяне са сваімі добрымі суседзямі. А зараз мушу спяшацца дадому. Сказаўшы гэта, імгненна перамянілася ў белую сароку і вылецела ў вакно. Скамароха доўга стаяў здзіўлены і глядзеў туды, дзе схавалася яна ў начной цемры. Вярнуўшыся да крэсла, на якім сядзела гэтая прыгажуня, убачыў пасярод пакоя яе пасланца. Той трымаў велізарны мех золата. Белая сарока ахвярую табе гэты падарунак, каб быў верны сам і іншых знайшоў адданых ёй. Яна наведае твой дом, калі тут ужо будзе некалькі тваіх суседзяў, сапраўды зычлівых да яе. Сказаўшы гэта, пасланец выскачыў у акно і знік. Скамароха самотны хадзіў па пакоі. Дзіўныя мроі снаваліся ў ягонай галаве. Багаты ўбор і незвычайная прыгажосць белыя сарокі і цяпер стаялі ў яго ўваччу. Ні на волас не заснуў, а ўжо ўсё прачнулася, і сонца было высока. Ездзячы ад маёнтка да маёнтка, ён усюды з захапленнем апісваў прыгажосць, багацце і розум, і шчодрасць белыя сарокі. Са здзіўленнем усе слухалі гэтыя апавяданні і рознае пра іх казалі. Некаторыя даводзілі, тут схавана нейкая здрада, і што заплаціць за яе вялікім няшчасцем. Іншыя радаваліся і прасілі пана Скамароху, каб пахваліў іх перад белай сарокаю, калі яна другі раз наведаецца ў ягоны палац. Прыехалі да Скамарохі госці. Былі яны ўсе з ліку заўзятых прыхільнікаў сарокі, хоць бачыць яе яшчэ не мелі мажлівасці. Скамароха весела апавядаў, якую гаворку меў некалі з белаю сарокай, натхнёны запалам гаварыў пра яе розум і хараство. Гаспадар наліў у келіхі віно. Вып'ем за здароўе пані, якая ўвесь час была галоўнай асобаю нашых прыемных размоў. Ледзь сказаў, з хуткасцю бліскавіцы залятае ў акно белая сарока і апускаецца на стол пасярод поўных келіхаў. Уражаныя гэтым усе, гледзячы на яе, паўскоквалі са сваіх месцаў. Нечаканае маўчанне ў пакоі.
Зрабіўшы колькі хуткіх рухаў на стале, яна глянула на гасцей, лёгка, як ветер, зляцела на падлогу, і вось ужо бачыць усе перад сабою кабету дзіўныя прыгажосці, всю дыяментах і перлах. Здалёку спяшалася да вас, спадзяючыся знайсці тут зычлівых сваіх прыяцеляў, сказала яна. Не памылілася ў спадзяваннях. Бачу ў гэтай грамадзе ўсе добрыя сэрцы. Я умею ацаніць іх жаданні і буду шчыра думаць пра ваше шчасце. Так, пані, сказаў гаспадар, імя вашай мосці увесь гэты час нязменна было на нашых вуснах. Затым белая сарока села ў крэсла, ласкава размаўляла з кожным госцем, распытвала пра гаспадарку і прыбытак з фальваркаў, выказвала свае заўвагі і давала парады. Хутка бег у гэтых размовах час. Гаспадар узяў са стала поўны келіх і сказаў: «Давайте вып'ем за здароўе нашай пані». І все госці з поўнымі келіхамі ў руках закрычалі разам: «Няхай жыве белая сарока!» і адным глытком выпілі да дна. Яна встала з крэсла, дзякуючы ўсяму застоллю, пакаштавала віна і паставіла келіх на стол. Так амаль уся ноч прамінула ў размовах і віватах. Ужо заранка паказалася на небе, заружавеліся воблакі перад узыходам сонца. Яна падзякавала гаспадару за гасціннасць, а гасцям за іх зычлівыя пажаданні, перамянілася ў белую сароку і вылецела ў акно. Кажуць, што яна гэткім чынам наведвала начамі ўсіх тых, з кім пазнаёмілася ў палацы пана Скамарохі, і ўсюды за яе здароўе лілося віно і гучалі віваты. У хуткім часе пачалі спраўджвацца прачуванні простых людзей. Тая страшная чараўніца патаемна разаслала ва ўсе бакі шкоднікаў, каб яны крыўдзілі бедных сялян. Раскажу панам выпадак, які ў той час здарыўся недалёка адсюль у вёсцы Клішкові. Там усе пра гэта і зараз успамінаюць. Дойныя каровы ўсе адразу пачалі сохнуць, і малако ў іх зусім прапала. Бяспрэчна, чары. Ва ўсіх ваколіцах было чуваць скаргі і нараканні. Выпадкам адзін вартаўнік з Клішкова перад самым узыходам сонца, вяртаўшыся дадому, убачыў, што сарока, белая як снег, вылецела з хаты адная кабета, якой пан у той вёсцы пабудаваў новую хату з вялізнымі вокнамі. Вартаўнік расказаў гэта іншым. Сталі падазраваць, што там жыве чараўніца. Пачалі сачыць рознымі спосабамі, каб вывесці на чыстую ваду гэта злачынства. Нарэшце пра ўсё даведаліся дзіўным чынам. Калі чараўніца на купалле, схаваўшыся ў дзікім лесе, брала ў прыгаршчы расу і заклікала злых духаў, каб яны, збіраючы з усіх ваколіц малако, напаўнялі яе посуд, а нанятая за колькі дзён перад тым пахолка, не ведаючы пра намеры свае гаспадыні, павымывала ўсе гліняныя збанкі і драўлянае начынне, перкуліўшы, паставіла сушыць. Злыя духі, не ўбачыўшы гэтага, цэлую ноч насілі малако, вылівалі на падлогу, а раніцай уся вёска ўбачыла, што з-пад чараўніцынай хаты плыве глыбокая малочная рака. Не мінула б чараўніцу смерць, ды калі даведалася пра ўсё, імгненна ператварылася ў птушку і адляцела недзе далёка. Тады было шмат заломаў у жыце. З'явіліся такія порскія звяркі, што забіць іх было немагчыма, і яны па аборах стрыглі авечак, а мядзведзі, нападаючы ўсюды на пчальнікі, нішчылі пчол. А што ж потым здарылася з панам Скамарохам і іншымі прыхільнікамі белай сарокі? Белая сарока, чуючы людскія праклёны і даведаўшыся ад д'яблаў, што стральцы з набітымі стрэльбамі сочаць за ёю, адляцела далёка і больш не з'яўлялася ў нашым краі. Але зло, якое яна пакінула,
распаўзлося па наваколлі. Тыя, што пілі віно за яе здароўе, п'юць слёзы нешчаснага люду. Пан Скамароха выехаў з гэтай мясцовасці і, кажуць, быццам ён у палацы белыя сарокі у абліччы страшнага мядзведзя вартаваў яе незлічоныя скарбы. Тут Якуш скончыў сваю аповесць пра белую сароку, узяў шапку. «Куды спяшаешся?» – спытаўся дзядзька. «Ці табе пан казаў абавязкова сёння вярнуцца?» «Пан дазволіў мне зайсці ў карчму на ігрышча, пабачыцца са знаёмымі ды павесяліцца, а заўтра перад світаннем, перш чым устануць у маёнтку, абавязкова трэба быць дома. Ужо сонца нізка, хутка цямнець пачне. Ну дык кланяйся ад мяне пану і скажы, што Янка заўтра пасля святой імшы абавязкова у яго будзе». У час размовы завальні з гасцямі сляпы Францішак сядзеў моўчкі, а калі Якуш апавядаў пра белую сароку, заглыбіўся ў нейкія журботныя думкі, але па твары можна было бачыць, што гэтае апавяданне моцна кранула ягоную душу. Дзядзька, каб перапыніць яго маўчанне, сказаў: «Пан Францішак доўга ўжо маўчыць, і, здаецца, яго нешта хвалюе. У дзяцінстве ўжо скончыліся мае вясёлыя забавы, калі дзень схаваўся ад мяне. Сярод ночы, якая ніколі не канчаецца, увесь час чую скаргі і няшчасных людзей. Пакуты іншых балюча раняць сэрца таго, хто і сам тое пазнаў. Ат, Бог міласэрдны, всяму некалі будзе канец. Янка, попроси принести нам горелки и закуски, уже час подсилковаться, наш век короткий, напьемся водки». Калі выпили и закусили, дядька сказал гостям: «Дякуй Богу, праз некалькі хвілін прыйдзе Новы год. Міласэрдны Бог дазволіў нам сустрэць яго ў добрым здароўі. Пакуль певень праспявае поўнач, і мяне апошняя гадзіна года пан Францішак раскажа нам што-небудзь, калісьці ім чутае на свеце, бо ў сваім жыцці ён шмат сустракаў людзей і памятае ўсе размовы з імі, а пасля чарга пана Сівохі. Мае апавяданні наўрад ці могуць усім падабацца, бо я памятаю толькі сумныя». «Ах, яны ў нашым краі ўсе сумныя», — сказаў Сівоха, «і мае гісторыі нікога не насмешаць. Няхай пан Францішак пачынае, а я тым часам, можа, што-небудзь прыпомню». «Згодны, калі ўжо такая воля гаспадара і гасцей», — сказаў сляпы і пачаў апавяданне. Гадоў колькі таму я ехаў з Полацка ў Невель. Выехаўшы з горада, хутка апынуўся сярод лясоў, над галавой шумелі дрэвы, конь мой ішоў паволі, быццам з нагружанай фурманкаю па пясчаных пагорках. Я сядзеў, марачы пра сёе тое, а таварыш мой ішоў пешшу. Перапыняючы мае думкі, ён сказаў: «Праехалі 25 вёрст, ужо недалёка вёска і карчма бабавіка. Трэба, каб конь там адпачыў крыху. Яшчэ некалькі вёрст, і будзе рэчка і добрая паша. Напасвіўшы добра коня, будзем ехаць усю ноч, бо сёння будзённая спякота і нас мучыць, і коня мардуе». Я ахвотна згадзіўся з яго парадаю. Прыехалі ў вёску. Мой таварыш завіхаўся каля воза, а я, седзячы ў карчме, слухаў размовы і розныя думкі тутэйшых сялян пра нейкага незнаёмага чалавека. Потым завязалася між імі спрэчка. Адны даводзілі, што ён гнаны лёсам, а таксама
нявінна пакутуючы ад людзей, мусіць туляцца па свеце. Іншыя ж называлі яго гультаём і шкадлівым чалавекам, з якім страшна сустрэцца. І гэта іх спрэчка такая была гарачая, што даходзіла да бойкі. «Ужо каторы тыдзень, — сказаў адзін з іх, — ён з'яўляецца ў розных мясцінах нашай ваколіцы. Кажуць нават, што бачылі некаторыя, як, спаткаўшы убогіх, даваў ім кавалак хлеба або дзяліў між імі апошнія грошы. Пэўна, ён звар'яцеў, калі апошні кавалак хлеба або апошнія грошы аддае іншым, не думаючы пра заўтра. Разумны чалавек найперш павінен забяспечыць сябе. Якое гэта жыццё, калі свае нары не маеш, каб схавацца ад дажджу і буры? Такі чалавек не заробіць у мяне і слова добрага». Трэці загаварыў да мяне. «Едзеш, як бачу, ў Невель. Будь асцярожны, каб не сустрэцца з якім няшчасцем. У нашых лясах рознае бывае. А я не баюся, — кажу, — скарбаў не вязу». Калі так, то шчаслівай дарогі. І вся грамада, спрачаючыся, выйшла з карчмы. Хутка прыйшоў мой таварыш. «Каня запрог, — кажа, — поедем далей. Лепей там ля рэчкі, дзе шмат травы і вады, адпачнём болей». Сказаўшы гэта, ён дапамог мне дайсці да воза. Мы былі ўжо на прызначаным месцы. Фурманка наша стаяла на беразе рэчкі. Таварыш мой вёў коня туды, дзе бачыў болей травы, а я сядзеў пад дрэвам. Дзень набліжаўся да вечара, надо мною тужліва скардзілася зязюля. Я самотны акунуўся у прыемныя ўспавіны. «Цудоўны вечар», — сказаў нехта побач, перапыняючы мае думкі. «Цудоўны вечар», — адказваю. Ціха ўсюды, як чароўна вакол спяваюць салокі. «Але бачу, ты маеш толькі палову прыемнага, бо чуеш птушыныя спевы, а блакіту неба, вясновыя аздобы горы лясоў не бачыш». Даўно туляюся па свеце, не бачачы яго. Прыкра не бачыць свет, але прыкра таксама мець добрыя вочы і бачыць далёка. Чалавек не можа бачыць і чуць далей, як яму прырода дазволіла. А ці верыш, што ёсць цуды на свеце? Я не толькі бачу і чую вельмі далёка, але і перакідваюся у розныя абліччы. Я не разумею, як можа чалавек перамяняцца ў розныя абліччы. Не бачыш мяне і ўбачыць не можаш. Хто ж ты такі? Ты тутэйшы? Ці таксама вандруеш? Я пакутны дух. Вандрую да вечнасці шпарчэй за іншых. Нейкі неспакой ляжыць на тваёй душы. Так, неспакой. Пакутнаму цяжка быць спакойным. Хворы на ложку глядзіць у розныя бакі, каб хоць крыху суцешыць боль. І я, каб знайсці палёгку, мяняю воблік. Раскажу табе пра страшны мой грэх. Калі мяне падманулі надзеі, і душа акунулася ў смутак, здалося мне, што лятучае зелле, якое прыносіць спакой і шчасце, можна знайсці толькі на могілках, марачы пра яго і шукаючы тую кветку часам да ночы, як вурдалак. Блукаў я між маіх, думаў пра духаў, зайздросціў іх шчасцю і спакою. Саграшыў. Ах! І, можа, той грэх атруціў кроў маю, расхваляваў нервы, страсянуў усю маю натуру. У цяжкай немачы цела напружыўся слых, і вочы зрабіліся, як вочы духа. Бачу і чую далёка. Жахлівая хвароба. Не могучы яе трываць, мяняю свае абліччы і не знаходжу палёгкі. Што ж ты чуў або бачыў на свеце, што так мучыць душу тваю? Бачыў дзікіх пачвараў, якія рвалі дзяцей і кабет, слухаючы лямант тых няшчасных, велізарныя скалы не рушыліся з месца, а водгулле толькі паўтарала енкі пакутных ахвяр.
змаўкала. Гледзячы на гэтую велізарную сцэну, я сам быў пачвараю, я праклінаў зоркі, што абыякава глядзелі з неба на ўсё гэта і хмары, што не стрэлялі ў пачвару вогненнымі перуновымі стрэламі. Яшчэ скажу табе, людзі волаты на ўсіх паглядаюць зверху, быццам на нікчэмных карлаў, мараць пра славу, дрыжаць перад найменшаю непагодаю, ідуць з трывогай і асцярожнасцю па шырокай дарозе, баяцца ступіць на калючыя церні. Я сустракаў іх, бачыў малыя душы ў велізарным целе. Страсянулася ўся мая натура, не ведаю, як глядзеў на тых волатаў зверху і пагарджаў іх вялікасцю. Вандруючы ў самы поўдзень, калі была наймацнейшая спякота, я сеў пры дарозе на траву, каб адпачыць у засені бярозы. Нехта хітры ішоў дарогаю, я здалёку бачыў у ім атрутную кроў. Не шукаў мяне, хоць набліжаўся ў абліччы вужакі, хаваючыся сярод хмызняку і травы. Надзея яго падманула, бо ўжо і я быў таксама ў вобліку змяі. Глянуў мне ў вочы, але не мог вытрымаць майго позірку. Кінуўся ў хмызы і схаваўся ў гушчары лесу. Доўгае апавяданне атрымалася б, каб табе пералічыў усе постаці, якія неахвотна і з болем мусіў браць на сябе, блукаючы па вёсках, гарадах і мястэчках. Калі ў багатых дамах гарэла святло, гучала музыка і вясёлыя забавы, перадавалі з рукі ў рукі келіхі, а пад саламяную страхою селянін, у галечы галодны, падымаў да неба замглёныя слязьмі вочы. Я ў абліччы звера хаваўся ад залеваў пад галінамі густое яліны, слухаючы, як вецер шумеў у цёмным лесе. Бачачы гэтыя перамены ў маёй натуры, некаторыя мяне не зразумелі, называлі неспакойным і дзікім. Ціха, чуеш галасы, крычаць: «Воўк, воўк!» Яны убачылі мяне, я ў постаці ваўка. Стрэляць хутка. Бывае. Я схаваюся ў лясных нетрах і пакіну назаўсёды гэты край. Там, куды ён пабег, пачуўся шум галін, а я думаў, седзячы, пра тую яго гаворку, як пра дзіўны сон. Прыйшоў мой таварыш. Ужо сонца нізка, кажа, час коня запрагаць, паедзем далей. Ці бачыў ты для мяне каго-небудзь? Тут не бачыў нікога, адказаў ён. А бачыў толькі вельмі далёка, хтосьці хутка прабег па гары. Не ведаю, ці звер, ці чалавек. Это, пэўна, той самы незнаёмы, сказаў Завальня, пра якога спрачаліся, і была бойка ў карчме. Пэўна, ён сапраўды пакутны дух. Едучы цэлую ноч, я не мог ні на хвіліну пра яго забыць. І, думаючы, нязменна бачыў яго перад сабою ў размаітых абліччах. Спамінаў спрэчкі, якія чуў у карчме, лаянку і розныя думкі пра незнаёмага чалавека. Такія вось заўсёды абгаворы людскія. Аднаго пахваламі ўзносяць да неба, другога пераследуюць, называючы гультаём і нягодным чалавекам. Адзін толькі Бог справядлівы суддзя. Прыйдзе канец свету, тады ўбачыць, хто як жыў і чаму перакідваўся ў розныя постаці. Апавяданне пана Францішка, сказаў Латашевіч, смутак наводзіць. Крый Божа мець такі характар. Чулы чалавек ніколі не будзе спакойны і шчаслівы. Так, усе яго апавяданні такія, сказаў дзядзька. Памятаю, апавядаў мне пра аднаго, што называў сябе сынам буры і туляўся па цэлым свеце, нідзе не знаходзячы спакою.
У Віцебску сустрэў я на вуліцы доктара з нашага павета пана М. Выпало так, што мы абодва прыехалі ў горад са сваімі клопатамі. Пагутарыўшы пра сёе тое, доктар сказаў: «А дзе ты будзеш палуднаваць?» «Да дзе Бог дасць», адказваю. «З грашыма ў горадзе галадаць не будзем. Хадзем у карчму да Каралісана, там заўсёды добра частуюць. А ці не будзе задорага шляхціцу?» «Ну, не даражэй, чым усюды. Калі крыху і больш заплацім, дык смачней і паемо. Табе шкадаваць не варта». Згадзіўся. Заходзім у велізарны пакой. Было там некалькі асобаў. Яны елі, курылі люлькі, смяшылі адзін аднаго, успамінаючы недахопы і дзівацтвы сваіх знаёмых, здзекваліся з усіх, не шануючы ні кабет, ні старых. Седзячы за сталом, здзіўлена паглядаў я на гэтых шылахвостаў, як яны выхваляліся сваёй дасціпнасцю, рагаталі так, што звінелі шкляніцы, і глядзеліся ў люстэрка, не раўнуючы, як дзяўчаты на выданні. «Добра часам і ў карчме пабываць», — сказаў доктар. «Тут людзі смялей здымаюць сябе маскі, і тут найдакладней можна ўбачыць, які хто ёсць». Ледзь гэта сказаў, заходзіць нехта высокі, валасы густыя, натапыраныя вочы неспакойныя, твар поўны, бледны, быццам у ім і жоўць, і вада. Все на яго паглядзелі, ён сеў на канапу і, хапіўшыся за галаву, заенчыў: «Няма ім спакою». Пасля папрасіў падаць яму шклянку рому, палову выпіў і, быццам задуманы, сядзеў колькі хвілін моўчкі, потым падняўся і агледзеў сябе ў люстэрку. «О, — кажа, паклаўшы руку на голаў, — цяпер, прынамсі, не варушацца». Змоўклі на нейкі час. Все здзівіліся, а мой таварыш сказаў: «Ты, як бачу, нездаровы, мусіць, пакутуеш ад галавы. Не думаю, каб ром мог дапамагчы, яшчэ больш пашкодзіць. А хіба я прасіў у цябе рады? Я доктар, гэта мой абавязак. Доктар, маіх пакут не ведаеш. Скажы мне лепей, якая смерць лягчэйшая, бо я, не маючы надзеі ачуняць, мушу памерці. Я прысягаў падоўжыць чалавечае жыццё, а не паказваць шляхі да смерці. Смерць сама да нас прыйдзе». «Смерць сама да нас прыйдзе, твая праўда, але хто пра гэта не ведае?» «Так, гэтую праўду ўсе ведаюць, ды не ўсе пра яе думаюць. Адным жыццё любае, а хто так, як я, пакутае, таму няма чаго на свеце шкадаваць. Дык нашто ж ты ўсё-такі хворы?» «Валасы атруцілі маё жыццё». Калі ён гэта гаварыў, дык за суседнім сталом весела засмяяліся, і адтуль пачулася: «О, бо былі гэта валасы з прыгожыя касы. Не трэба было адразаць, бо без іх сімпатыі, як сарваная кветка вяне. Надакучылі яму валасы, адрэзаў ножніцамі, яны ад месяцовага святла жылі. Прыгожа валасы спявалі, а ты не ўмеў іх шанаваць. Глядзіце, вунь яму на галаву сонца лягло, і валасы варушацца, як жывыя». Пачуўшы гэтыя жарты, небарака глянуў гневна на сабяседнікаў, усхапіўся моўчкі з месца і пачаў шпарка хадзіць па пакоі. Тыя, панічыўся разам, узялі свае шапкі, і, выходзячы, адзін з іх кажа: «Бывайце здаровы, пане Генрык. Пі больш рому, і ўсё добра будзе». «Ось да чаго дажыўся», — сказаў Генрык, павярнуўшыся да доктара. «Стаў у нячулых людзей пасмешышчам, смяюцца з чужога няшчасця. Те толькі іх не сустрэну, здзекаюцца з балючых выпадкаў майго мінулага, каб павялічыць мае пакуты». «Надта далікатныя ў цябе нервы», — сказаў доктар, «калі абураешся на людзей легкадумных. Я, седзячы тут, ды слухаючы, як яны перамывалі языком сваіх знаёмых, добра зразумеў, што гэта за людзі. Калісьці я быў зусім іншы, абыякава слухаў і смех, і енк. Нішто не кранала мяне. Валасы парушылі ўсю маю натуру». Змоўк, нібыта прыслухоўваўся да нечага, і раптам, паказваючы на свае валасы, сказаў: «Ось, адзін заспяваў, а іншыя заварушыліся, хутка закрычаць усе разам. Вы не бачыце, што робіцца на маёй галаве?» Тут ён схапіў шклянку, каб выпіць рэшткі рому. «Паслухай мяне», — прамовіў доктар. «Папрасі прынесці вады і цукру. Змяшай іх з ромам, прынамсі будзе менш шкоды, ды я раю бы табе зусім адмовіцца ад такіх лекаў». Генрык узяў шклянку, стаў перад люстэркам, памацаў рукою валасы,
сцепануў плячыма. Пасля павярнуўся да доктара, паглядзеў на яго неспакойна і кажа: адмоўлюся, калі вынайдзеш лепшыя лекі, а першую параду прымаю. І, папрасіўшы падаць вады, выпіў шклянку пуншу. Раскажы мне пра сваё жыццё, калі б я ведаў прычыну тваіх пакутаў, мо прыдумаў бы, чым табе дапамагчы. Можа, ведаеш, як вярнуць назад мінулае? Мінулае вучыць нас, як жыць сёння. Моя хвароба новая, а не простыя людзі інстынктыўна, ні медыкі навукова не знайшлі зёлак, каб яе вылечыць. Аднак бачу, што ты шчыра хочаш, каб я ачуняў, дык раскажу пра тое, што выпала мне перажыць. Адзін я быў у бацькоў, усе мае жадункі былі законам, лёкаі кожнага слова майго слухаліся. Хатні настаўнік выкладаў французскую мову такім чынам, каб я, займаючыся 1 гадзіну, не зазнаў ніякай прыкрасці і не затлуміў сабе вясёлых думак, якія цэняць у свеце больш за адукаванасць. У 15 гадоў бацька завёз мяне на 1 год у Рыгу, каб я там вывучаў нямецкую і французскую мову у лепшых настаўнікаў, ды каб пабачыў і даведаўся ўсё тое, што спатрэбіцца мне сярод людзей, пра якіх ідзе слава ў свецкіх салонах. Грошай бацька пакінуў больш, чым вымагалі мае патрэбы, я збіраў там толькі кветкі вясёлага жыцця. Ніхто мне не нагадваў, што ўсё незваротна мінецца, чалавечае здароўе слабое і зменлівае, а весялосць шчаслівых гадоў падобная на мроі. Калі вярнуўся з горада дадому, ад раніцы да вечара бавіў час на ловах. Мой бацька не шкадаваў сродкаў на паляўнічых, хартоў і гончакоў. Мне было дазволена трымаць столькі лёкаю, колькі захачу. Былі ў мяне добрыя коні, выпісваў модныя карэты. Праз некалькі гадоў мяне выбралі ў павятовую ўправу. У горадзе знайшоў шмат прыяцеляў, часта ладзіў у сваім доме вясёлыя забавы, сустракаючы з гасцямі ўзыход сонца пры віне або за картамі. Прайшло 4 гады. Бацькі мае пакінулі гэты свет, і я вярнуўся дадому з намерам заняцца гаспадаркаю. Маёнтак быў увесь у даўгах, з'язджаліся да мяне бацькавы крэдыторы і з пагрозамі нагадвалі пра пазыкі. Суд вымагаў незаплачаныя скарбовыя падаткі за колькі гадоў. Я адчуў небяспеку і тады ўпершыню задумаўся пра страшную будучыню. «Трэба табе жаніцца», — сказаў мне сусед. «Панна Амелія, дачка камісара, які цяпер кіруе маёнткамі пана Г, дзяўчына прыгожая, добравыхаваная. Да таго ж я чуў, што мае ў пасах больш за 10 000 срэбных рублёў. Бацька я назапасіў ніштаваты капітал, займаючы пасаду камісара і ўпаўнаважанага. А што не ў сваяцтве з тутэйшымі яснавяльможнымі панамі, якія робяць, што хочуць падчас выбараў мясцовых чыноўнікаў, ты на гэта не зважай. У тваім становішчы трэба грошы, а не фамільныя сувязі, якія, на маю думку, табе не прыдадуцца». Бачу, парада майго суседа ад сэрца. Я згадзіўся з гэтай прапановаю і папрасіў яго дапамагчы. 10 000 срэбных рублёў, а мо крыху менш, было б даволі, каб вызваліць ад прыкрых дамаганняў мой маёнтак. А да таго ж пра вартасці камісаравай дачкі я і раней шмат ад каго чуў. Карацей, паехалі мы з суседам да яе бацькоў. Сустрэўшы першы раз Амелію, сапраўды ўбачыў яе цудоўныя вартасці, стройны стан. Мастак бы мог напісаць з яе найпрыгажэйшы абраз. Твар сведчыць пра лагодны характар. У блакітных вачах ціхая меланхолія і нейкія чароўныя мроі. Размаўляючы з ёю пра будучыню і пра зменлівае шчасце гэтага свету, даведаўся, выхавалі яе так, што пакорліва верыла ў прачуванні і ў неразгаданыя таямніцы прыроды. Мой сусед адкрыта расказаў яе маці і бацьку пра ўсе патрэбы майго маёнтка. Згадзіліся і бацькі, і дачка. Пасля вяселля я быў найшчаслівейшы з людзей.
прывёз жонку дадому і заплаціў усе пазыкі. Ах, чаму я не даваў веры прачуванням? Доктар, ці згодзішся з тым, што чулая чалавечая душа чуе ў ціхім голасе анёла перасцярогу нашмат лепей, чым навукаю і вопытам набытая мудрасць? Заўважаў гэта і я, адказаў доктар, але такі інстынкт бывае не ва ўсіх людзей. Чаму ж я не хацеў верыць сэрцу чулай Амеліі? А ў якіх выпадках? І чым гэта ўсё скончылася? 3 гады мы былі шчаслівыя абое. Хоць розніца асобных нашых думак і ўяўленняў і нараджала часам спрэчкі, аднак заўсёды ўсё канчалася спакойна. Амелія, бачачы маю упартасць, хутка знаходзіла іншую тэму, абы толькі унікнуць нязгоды. Аднойчы увесну, у пагодны вечар, мы выйшлі на праходку да блізкага лесу. Вакол чуваць былі птушыныя спевы. Амелія па дарозе часта замаўкала і нібыта аддавалася нейкім сумным марам. «Бачу, — сказаў я, — што нейкае прачуванне шэпча табе на вуха, бо перапыняеш размову, як унайся ў сумныя думкі». Сапраўды, напаў на мяне нейкі смутак. Не ведаю чаму. Што спевы салаўёў і зязюль дзейнічаюць на твае нервы? Можа і так, адказала яна ціхім голасам. У гэты час бачу я, як злева, ідучы праз лес вузенькай сцежкаю, набліжаецца да нас нейкі згорблены старац у чорнай вопратцы. Параўняўшыся з ім, я спытаўся: «Хто ты, дзеду? І адкуль ідзеш?» «Жыву на цэлым свеце, шукаю ласкавых да мяне дабрадзеяў і заўсёды змагаюся з забабонамі і людскімі выдумкамі». Гэты яго адказ мяне вельмі зацікавіў. А як жа, кажу, пачалася тая вайна з забабонамі і людскімі выдумкамі? А што ж ты все-таки чыніў жыхарам нашай зямлі? Хацеў зрабіць дабро, але за дабрыню сваю 2 разы мусіў ратавацца ўцёкамі. Вынайшоў я спосаб здабываць золата, хацеў яго ўдасканаліць і адкрыць тутэйшым жыхарам. Пан, багаты чалавек, меў непадалёку ад Полацка маёнтак і дом у горадзе, дзе жыў сам, і мне адвёў маленькі пакойчык дзеля заняткаў удасканалення мае навукі. Там са мною прычыніўся жудасны выпадак. Выходзячы, я пакінуў незамкнёныя дзверы, а на стале ляжалі ў паперках белыя парашкі, патрэбныя мне ў маёй навуцы. Жонка пана зайшла ў мой пакойчык, узяла адну паперку з парашком, думаючы, што гэта лекі. Пакутуючы ад болю галавы, яна загадала падаць шклянку вады, сыпала туды парашок, выпіла і ў момант памерла. Я не быў вінаваты, але, ратуючыся ад суда, мусіў уцякаць адсюль і шукаць прытулку ў іншым месцы. Перабраўся да пана і хацеў паказаць яму свае таямніцы. А поўначы на могілках была ў нас проба, але гэты пан і яго лёкай, які павінен быў дапамагаць абодва, не маючы сіл вытрываць пробу вялікай справы, самлелі. Боючыся пераследу, пакінуў я іх там, на могілках, уцёк, ніколі ўжо не паказваўся ў тых мясцінах і вырашыў ніколі не адкрываць людзям сваіх таямніцаў. Тут, перапыняючы апавяданне пана Сівохі, Завальня сказаў: «Вот памятаю, недаўна адзін падарожны расказваў мне пра чарнакніжніка, які вучыў пана рабіць золата, а лёка яго карпа насіў пад пахаю яйка, знесенае пеўнем, і выгадаваў цмока. Чарнакніжнік, відаць, той самы. Ды калі ласка, апавядай далей, слухаем з цікавасцю». І Генрык, заўважыўшы, што мы з доктарам слухаем яго гісторыю, незважаючы на карчомную прыслугу, што стоячы паблізу смяялася і пра нешта гаманіла, не ўставаў з месца і казаў далей. «А што там у цябе ў кашы пад сермягаю?» – запытаўся я. «Трусоў, — адказвае, — нясу з сабою. Калі які дабрадзей дазволіць мне заняць дзе-небудзь самотны дом, дык буду іх там гадаваць. Яны хутка расплодзяцца, а я буду мець прыбытак. Адкрый кош і пакажы нам тваіх трусоў». Ледзь адкрыў кош, як Амелія адступіла назад і закрычала ад спалоху: Якія жахлівыя кажаны! Схавай хутчэй іх, глядзець не магу на гэтых пашвараў.
Я глянуў на яе са здзіўленнем, бо сапраўды бачыў маладых чорных трусоў, і старац, хутка зірнуўшы на яе, сказаў: «Прыгледзься, пані, лепей, это маладыя чорныя трусы, адно што яшчэ малыя». І, ўзяўшы першага лепшага, з іх за вушы падняў з каша. Які страшны кажан! Злітуйся, не паказвай, схавай яго ў кош, не хачу, не магу глядзець на такую брыдоту. Думаючы, што прычына гэтага недарэчнага страху нейкі дзіўны капрыс і упартасць Амеліі, я загадаў старцу, каб ішоў і пераначаваў у фальварку, а раніцою яму будзе выдзелены дом. Ён пакланіўся і пайшоў проста ў маёнтак. З праходкі вярталіся дадому моўчкі. Амелія была надзвычай усхваляваная, бледная, са слязьмі на вачах. Я глядзеў на яе са здзіўленнем і думаў, чаму яна пярэчыла такой відавочнай праўдзе. Я ж на свае вочы бачыў маладых трусоў. Нарэшце, парушыўшы маўчанне, сказаў: «Дык што, Амелія, і цяпер яшчэ будзеш даводзіць, што той старац нёс у кашы кажаноў? Дзіўны капрыс прыйшоў табе ў галаву, здзекавацца са старога чалавека, абвінаваціць яго ў хлусні». Не хацела я, кажа, вінаваціць яго, але хіба ж не даваць веры сваім вачам. Мне прыкра, што ты засмуціла беднага старца, бо заўважыў па яго гаворцы, што гэты чалавек надзелены ад прыроды розумам і адукаваны. Шкада толькі, што нешчаслівы. Але пагляд і твар страшныя. Навошта было яго спыняць? Няхай бы ішоў далей. Дзівяць мяне твае сённяшнія нечаканыя ўчынкі. Затрымаў я гэтага чалавека не на кароткі час. Я дам прытулак беднаму і будзе жыць у маім маёнтку, колькі захоча. Амелія і слова на гэта не сказала. Скончылася наша спрэчка, і мы абое моўчкі вярнуліся да хаты. Непадалёку ад маёнтка ля рэчкі стаяла ў яловым лесе самотная хаціна. Жыў там яшчэ, як мой бацька нябожчык быў жывы селянін, якому пазней я даў хату ў бліжэйшай вёсцы, а поле, якое ён урабляў, далучыў да свае зямлі. Наступнага дня я прачнуўся рана, прывёў старца ў тую хаціну, каб меў там прытулак на схіле сваіх гадоў. Ён падзякаваў мне і выпусціў з каша сваіх трусоў пасярод хаты. Жыў ён самотна, часам блукаў адзін па полі або пад шатамі лясоў, уначы не спаў, паказваўся ў розных мясцінах у чорнай вопратцы, нібы страшны прывід. Сяляне, сустракаючы яго ў месяцовым святле, баяліся набліжацца, уцякалі, як ад вурдалака, і пра яго па ўсёй ваколіцы хадзілі дзіўныя чуткі. Апавядалі адзін аднаму, быццам бачылі апоўначы над яго хаціною велізарную шараду кажаноў, і на ягоны кліч прыляталі туды совы і крумкачы. Чуючы такія выдумкі простага люду, я смяяўся, наведваў самотны прытулак старца, часам любіў пагаманіць з ім колькі гадзін. Увосень слухаў там, як шумелі старыя яліны над страхою, углядаўся ў ягоны твар, на якім застыла навек вясёлая усмешка. На пясчаным пагорку сярод хвояў жыў велізарны выпладак чорных трусоў, якія хаваліся пад зямлёй і зноў выбягалі са сваіх нораў. Гледзячы на ўсё гэта, адчуваў я ў сабе перамены. І душу яго бачыць і не любіла, калі хто-небудзь успамінаў пра яго. Я, наадварот, з прыемнасцю размаўляў з ім, і праз некалькі месяцаў ён атрымаў надо мной заходжу ў старцаву хату. Восеньскі вецер соў, якіх было шмат і ў хаце, і на падворку. Убачыўшы мяне, ён сказаў: «Дзіўна, в гэтых лясах розныя дрэвы, але дубоў тут паблізу зусім няма. Знайшоў за некалькі вёрст адсюль толькі 2 стогадовыя дрэвы гэтыя пароды, а вакол маладыя дрэўцы, якія, я думаю, выраслі з жалудоў, што праскідваў там вецер». «А я зусім не зважаў на гэта», — сказаў я. «Дзеля гаспадарчых патрэб у нас ёсць іншыя. На ўжытак прыдатныя вяз і бяроза, але што можа быць цудоўней, як бачыць дуброву? Гэтыя дрэвы вырастаюць магутныя, і я раю бы пану, каб цяпер увосень загадаў іх выкапаць і пасадзіць усе на пагорку за азярыною, на якім дагэтуль не расце ніводнага дрэва.
О, шмат гадоў трэба чакаць, пакуль яны вырастуць вялікія, і, пэўна, я не пабачу на тым пагорку разлогіх і высокіх дубоў, бо чалавечае жыццё надзвычай кароткае. Ён зірнуў на мяне сурова так, што дрыжыкі прабеглі па целе, і, як бы здзекуючыся, паўтарыў мае словы. Чалавечае жыццё надзвычай кароткае. Навошта думаць пра гэта? Пан яшчэ малады, мае добрае здароўе, гадоў 100 жыць мне на гэтай зямлі і ў засені тых дубоў весяліцца з прыяцелямі. Пакінь сумнявацца, ты чалавек, і ўсё павінна служыць табе. Я паслухаў яго рады. Назаўтра загадаў садоўніку ісці да старца, што жыве каля рэчкі побач з яловым лесам, каб той паказаў маладыя дубкі, якія трэба перанесці і пасадзіць на пагорку. Садоўнік, пачуўшы мой загад, перапалохаўся, змяніўся з твару і сказаў мне сваім голасам: «Адкуль тое пану? Дуб не цвіце, і з пладоў яго няма ніякай карысці. Дзеля аздобы лепей пасадзіць на пагорку ліпы». «Парады твае не прашу», — сказаў я. «Слухай, што табе загадана, і выконвай». Ад старых людзей я чуў, што той, хто сее жалуды ці садзіць дуб, і года не пражыве. Калі яшчэ раз, скажу, пачую гэтую лухту, дык загадаю усыпаць табе 500 бізуноў. Ідзі рабі тое, што загадана. Садоўнік, боючыся далей пярэчыць мне, выйшаў засмучаны і шукаў выпадку, каб прасіць маю жонку, ці не здолела б яна ўгаварыць мяне і адмовіцца ад таго намеру. Увечары, калі я на нейкі час пакінуў дом, ён зайшоў у пакой да Амеліі, са слязьмі на вачах укленчыў перад ёю і ўсё расказаў. Калі я вярнуўся, Амелія сустрэла мяне з усмешкаю. Генрык, чаму ты вырашыў пасадзіць дубы? Я не бачу гэтым ні патрэбы, ні аздобы таксама. Бедны садоўнік прыйшоў да мяне страшэнна засмучаны, кажучы, што перасаджваць дубы найвялікшае няшчасце, бо гэтае дрэва забірае сілы і скарачае жыццё таму, хто яго вырошчвае. Ведаю, што забабоны ад невуцтва, але ж ці маем мы права жорстка абыходзіцца з людзьмі за тое, што яны цёмныя, бо неадукаваныя. Трэба неяк адвучваць іх ад дурных забабонаў. Усе мы людзі, і вялікі грэх чыніць несправядлівасць бліжняму. Як бачу, сказаў я, гневна глянуўшы на яе, і ты падобная да садоўніка. Падахвоцілася глупства бараніць. Але марнае будзе тваё заступніцтва. Пэўна, той жахлівы старац даў табе такую раду. Дык даручы яму самому з садоўнікава месца. І няхай усё тое зробіць сам, бо ж нічога не робіць днямі, адно блукае па полі і лесе. Людзі мае, як хачу, так і будзе. Калі я гэта сказаў, з вачэй Амеліі паліліся слёзы, і яна адразу выйшла ў другі пакой. Садоўнік, бачачы, што яго надзеі не спраўдзіліся, прывёз з лесу маладых дубков і пасадзіў на прызначаным месцы. Пасля гэтага ўвесь час быў самотны. Дарэмна ўсе даводзілі, што дубы не маюць аніякага ўплыву на чалавечае здароўе. Ён сох, сілы яго пакінулі, і наступныя вясны, як толькі тыя дрэўцы зазелянелі, садоўнік сканаў. Пасля ягонай смерці, калі я павядаў старцу пра наіўнасць таго чалавека, пра забабоны і пра слабасць яго характару, ён глянуў на мяне, зморшчыўся, як бы выяўляючы сваю пагарду, і сказаў: «То і добра, не варта шкадаваць. Маючы безліч дурняў, страціў толькі аднаго». Другое злачынства гэтага старца парушыла яшчэ больш згоду і мір паміж мною і жонкаю.
Меўся я пабудаваць новы драўляны дом, да крыху не хапала цэглы на падмурак. Каб папоўніць недастачу, выйшаў я ў поле і, ходзячы там, выбіраў добрае месца на цагельню. Старац, спаткаўшыся са мною, паказваючы на могілкі і на старую каплічку, якая стаяла на відавоку блізка ад маёнтка, і кажа: на якім неадпаведным месцы зрабіў нехта гэтыя могілкі. З панскага вакна заўсёды відаць драўляныя крыжы і каплічка. Ваўжа, дзе прыкры краявід. Наведваюць пана суседзі, сярод іх шмат маладых ды вясёлых, а гэтыя крыжы і каплічку ўсё перад вачыма, кожнага могуць давесці да маркотных думак і меланхоліі. Раіў бы пану прызначыць сялянам месца пад могілкі дзе-небудзь далёка за лесам, каб не так часта чалавечае вока іх бачыла. А цэглу з капліцы можна пусціць на падмурак, а на гэтым жа месцы пасеяць авёс, каб і знаку не было, што тут гніюць нечыя косці. Я пахваліў добры старцаў густ і яго здольнасці вызначэння характару чалавека і таямніц прыроды, загадаў, каб як мага хутчэй знеслі драўляныя крыжы, сабралі надмагільныя камяні ў крушню, зруйнаваўшы капліцу, звезлі цэглу ў маёнтак. Дарэмна мае падданыя, сабраўшыся з усіх вёсак, прасілі, каб я не нішчыў святыні, не кранаў таго месца, дзе спачываюць астанкі іх бацькоў і сваякоў. Дарэмна натурыўся ксёндз, стараючыся давесці, што я бяру на сваю душу вялікі грэх. Дарэмна старэйшыя суседзі папракалі мяне, што адступаю ад дзедаўскіх звычаяў. Нарэшце Амелія, убачыўшы, што ўсе просьбы і напаміны марныя, сказала: Генрык, аднак жа пры жыцці бацькі і дзеда твайго гэтая каплічка і могільнік былі на гэтым самым месцы. Бацьку і дзеду гэтыя крыжы і магілы не заміналі і не наводзілі жахлівых думак. Не раз яны там, калі ўзыходзіла ці заходзіла сонца, укленчыўшы, старанна маліліся за сваіх памерлых сялян. Такі звычай усюды ў нашым краі, могілкі навідавоку або блізка дарогі, каб людзі, сустракаючы вокам крыжы і магілы, тварылі малітвы за душы тых, хто ўжо заручыўся зямлёю. Пэўна, той жахлівы старац даў табе гэтую бязбожную параду, але памятай, Генрык, што Бог усё бачыць. Не лезь не ў сваё, адказаў я ў гневе. Я ведаю, што раблю. Старац, якога ты называеш жахлівым, смяецца з вашай дурноты. Занадта вы уважлівыя да тых, каго ўжо няма на гэтым свеце. І гэтак настаяў на сваім. Праз 2 дні і следу не засталося ад могілак, а цэглу з капліцы паклалі ў падмурак новага дома, у які праз пару месяцаў я і перасяліўся. З гэтага часу пачаў заўважаць, што Амелія яшчэ больш перамянілася. Яе вочы і твар заўсёды былі асмужаныя смуткам. Казала, што бачыла прывіды ў гэтым новым доме, мароіліся ёй страшныя сны, а апоўначы чула часам нейкія стогны. Па колькі гадзін раніцы і ўвечары яна малілася, укленчыўшы, і так змянілася з твару, што знаёмыя ледзь пазнавалі яе цяпер, хоць і мала мінулася часу. Калі я расказваў старцу пра жончыны пакуты, ён глянуў на мяне і кажа, ківаючы галавою: «Ах, як, пане, яшчэ мала ты ведаеш, што такое кабета. Гэта адны толькі злосць ды ўпартасць, бо не можа яна камандаваць мужиком і рабіць паводле свае волі. Паведаміў бы пану адзін сакрэт, але няхай ён лепей застанецца вечную таямніцаю мае душы, бо гаворыць сёй той, што я вінаваты у вашых нязгодах. Злітуйся, скажы, бо каго ж гэта цікавіць болей за мужа? Шмат за што ўдзячны пану. Зрабіў ён дабрадзейства, даўшы гэты прытулак старцу, які прайшоў жахлівымі пуцявінамі жыцця праз усе выпрабаванні, навучыўся халодным сэрцам глядзець
і заўважаць усе таямніцы людскіх думак і ўчынкаў. Адкрыю пану гэты сакрэт, які ведаю ўжо некалькі месяцаў, нікому пра яго не кажучы. У твае жонкі жывыя валасы на галаве. Я не чуў яшчэ ніколі пра такія цуды і не разумею, што ўсё гэта значыць. Ну, дык раскажу спярша, якім чынам я гэта даведаўся. Памятаю, з'ехаліся раз госці ў маёнтак. Дзень быў ціхі і ясны. Выйшлі ўсе тады з дому і, цешучыся добрым надвор'ем, гулялі ў полі. З панам ішлі два пажылыя мужчыны і былі вельмі занятыя нейкай размоваю, а панова жонка ішла наперадзе, акружаная моладдзю, што, гамонячы, часта пазірала на яе касу. Калі падышлі да гаю, я, схаваўшыся за дрэвам, таксама зацікавіўся, чаму гэта яны так пільна глядзяць на яе касу. Маё вока зоркае. Я заўважыў, што на сонцы валасы ў панавай жонкі рухаліся ў касе і па ўсёй галаве. О, эту рэч мусіш, пані, мець на ўвазе, бо ёсць дзівы і чары на свеце. Моладзь заглядваецца, не разумеючы, якою сілаю запалілася пачуццё ў іхніх сэрцах. Хіба можа гэта быць? Спытаўся я са здзіўленнем. А то як? Раскажу пану, якім чынам можна ў гэтым пераканацца. Гэта не ўсё, што ў яе жывыя валасы. Ёсць яшчэ адзін валасок, які пасля захаду сонца, калі змрок ахутае зямлю, крычыць цэлую ноч аж да белага дня. І таму яна можа заснуць толькі на кароткі час, часта прачынаецца, вечарамі стогне і плача. Калі пойдзе в асобны пакой, дзе мае звычку, укленчыўшы маліцца, ціха падыдзі і, стаўшы каля яе, прыслухайся добра. А яшчэ лепей паслухай зблізку ў начной цішы, як той голас спявае найгаласней. Я быў невыказна здзіўлены і неспакойны. Увечары, калі Амелія, запаліўшы свечку, пайшла в асобны маленькі пакой памаліцца, я падкраўся на пальчыках да прачыненых дзвярэй, прыслухаўся і пачуў піск, такі тонкі, нібы камар. Слухаў некалькі хвілін, не сыходзячы з месца, і гэтаксама ціха зноў адышоў, не чакаючы, пакуль яна дагаворыць свае пацеры. Пасля апоўначы не клаўся спаць, а в асобным пакоі за сталом сам-насам раскладваў карты, быццам варажбою хацеў вызнаць, ці спраўдзяцца размаітыя мае жаданні і намеры. Калі ўсе заснулі і ўсюды зрабілася ціха, я патушыў свечку, заходжу ў спальню, як начны страх. У акно там напалоў было зачынена. Амелія, стогнучы ў сне, ляжала ў ложку. Каля ног яе, падаючы праз квадрат шыбіны, адбілася месяцавае святло, а ў галавах пачуў нібыта піск мухі, што трапіла ў павуціну. Дрыжыкі прабеглі па маім целе. Падумаў сам сабе, вось цяпер дазнаўся праўды. І цэлую ноч, і на хвіліну не заплюшчыў вочы. Назаўтра раніцай я прыйшоў да старца і ўсё расказаў яму. Верыш, пане, верыш цяпер? Я казаў праўду, прамовіў старец. Але яшчэ не ўсё. Трэба зрабіць так, каб гэтыя жывыя валасы не прыцягвалі да сябе юначых вачэй. Загадай, пане, сваёй жонцы адрэзаць касу. І ўначы, пакуль певень праспявае, прынясі яе да мяне, а я паруплюся, каб ты яшчэ раз пабачыў цуды на свае вочы. Не ведала Амелія і нават не падазравала пра нашу ўмову і пра жахлівыя мае намеры. Сустрэўшы мяне, сказала спакойным голасам:
Што з табою, Генрык? Здаецца, у гэтую ноч бяссонне цябе мучыла. Да позняга сам-насам бавіўся з картамі, і на світанні ўжо не было цябе ў доме. Так, я не спаў уночы і раніцай уцёк з дому, бо твае валасы, што крычаць на галаве, нідзе мне спачыну не далі. Не разумею гэтыя загадкі, бо першы раз чую пра крыклівыя валасы. Рух тваіх валасоў спадабаўся ўсім гасцям. Кажы, Генрык, ясней, бо я на такія загадкі не здатная. Скажу ясней. Я хочу, каб ты абрэзала валасы. Замужняй кабеце прыстойней быць з пакрытаю галавою. Дзіўны капрыз. Убіўся табе ў галаву. Можа, і дзіўны, але справядлівы, сказаў я. Не хачу, каб ты ганарылася цудоўнаю касою, якая чарадзейскую сілаю прыцягвае да сябе ўсе вочы. Дык будь ласкавая, калі хочаш, каб я быў спакойны, загадай абрэзаць сабе валасы. Разумею цяпер. Усё дзеля твайго спакою. Добра. Паклікала прыслугу, загадала, каб тая адрэзла ёй касу і, заліўшыся слязьмі, выйшла ў другі пакой. Каля поўначы, маючы з сабою касу Амеліі, я пайшоў да самотнай хаціны старца. Ён не спаў. Я бачыў, што ў акне свяціўся агонь. Заходжу ў дом, ён сядзеў у одуме каля стала, абапёршыся на руку, быццам паглыбіўся ў нейкія думкі. У кутах варушыліся чорныя трусы, вочы якіх гарэлі рубінавым агнём. Ён падняўся з месца і кажа: «А што? Зрабіў пан так, як я раіў?» «Зрабіў, усё як належыць. Вось жончыны валасы. Дастаю з кішэні касу і кладу перад ім на стале. Хутка, пане, — кажа ён, — пабачыш цуды». Взяў вялікую драўляную міску, наліў вады, частку валасоў з касы паклаў у тую пасудзіну, стаяў, таропіўшыся на валасы. Агонь на стале гарэў цьмяна, нібы дагараў. Месяц выглянуў за чорных воблакаў, засвяціў бледным святлом у вакно. Нечакана ўсхадзіўся вецер, лес парушыў сваё глухое маўчанне шумам. Глянуў я на старца. Здавалася, што яго вусны, бледныя, як у нябожчыка, варушыліся, быццам ён штосьці шаптаў. Трывога агарнула мяне. Дрыжкі прабеглі па целе. Нарэшце ён сказаў: «Падыдзі і глянь, што дзеецца». Глянуў у міску. Цуда! Жывыя валасы, уючыся ў розныя бакі, нібы п'яўкі, бегалі ў вадзе. Доўга я глядзеў задумана на гэта. Нарэшце ён вынес з хаты намочаныя валасы і частку касы, і ўсё гэта кінуў у рэчку. І здалося мне, быццам бачыў я у месяцовым святле, што ўсе яны плавалі, звіваючыся наверсе. Пасля гэтыя страшныя пробы ён сказаў мне: «Будь, пане, спакойны. Ужо валасы не будуць таемнаю сілаю прыцягваць да сябе вочы гасцей». Пасля гэтага майго ўчынку Амелія доўга поты плакала, і здароўе яе з кожным днём горшала. Уночы не магла заснуць. Як толькі прыплюшчвала вочы, адразу мроіліся ёй нейкія прывіды, што ўставалі з магіл. Перад захадам сонца здарыўся страшны выпадак. Амелія сядзела адна ў садзе, але калі пачаў насоўвацца вячэрні змрок, упала раса на травы,
Паветра стало холодное и вильготное. Яна вярнулася ў свой пакой. Ледзь ступіла на порог, нема закрычала і ўпала, нібы мёртвая. Збегліся ўсе, паднялі яе. На твары і кроплі крыві не было. Паклалі на ложак і з цяжкасцю змаглі вярнуць ёй дыханне. Яна прытомніла, расказала, што ўбачыла тады перад сабою таго чорнага старца у жахлівым абліччы. Крывавым агнём свяціліся ягоныя вочы. У руках трымаў велізарны нож і пагражаў ёй смерцю. Калі я убачыў стан яе здароўя і што яе зусім хворыя нервы, у маім сэрцы з'явілася нарэшце літасць. Паслаў хутчэй па доктара. Штодня лёталі пасланцы да горада з медыцынскімі рэцэптамі. Все, што можна, рабілі, каб падмацаваць яе. Прайшло некалькі дзён. Лячэнне было безвыніковае, не прынесла ніякай палёгкі, і Амелія яшчэ больш пакутавала і слабела. Бацькі, даведаўшыся пра небяспечную доччыну хваробу, прыехалі пераведаць. Яна хацела, і доктар гэта раіў, каб лячыцца ў бацькоўскім доме. Можа, там хутчэй супакояцца яе думкі, і лекі будуць лепей уздзейнічаць. Пагадзіўся я з гэтым, і Амелія з бацькамі выехала з майго дома, абяцаючы вярнуцца, як толькі дазволіць здароўе. Раз 3 дні атрымаў ліст з чорную печаткою і ўбачыў там такія словы. Амелія самотнае сваё жыццё закончыла ўчора о 5 гадзіне пасля паўдня. Калі гэта прачытаў, знячэўку ўсе валасы на маёй галаве заварушыліся і пачалі страшна крычаць. Люты страх апанаваў мяне. Я нарэшце ўбачыў, да якога няшчасця давёў мяне той жахлівы старац. Хапаю набіты пісталет, бегу з намерам забіць яго на месцы. Ледзь адчыніў дзверы. З пустой хаты вылецела велізарная чарада кажаноў і са страшным піскам пачала кружляць над гэтаю хаціною і вакол дрэў, а старца і яго трусоў ужо і звання не было. Пакінуў я свой дом. Страшна ў ім жыць. Страшна выйсці ў поле і бачыць лугі, пагоркі і лясы, бо там усюды з'яўляецца перад маімі вачыма чорная, як у д'ябла, постаць жахлівага старца. Ось, доктар, споведь майго жыцця. Крыху памаўчаўшы, ён паклаў руку на галаву і, гледзячы ў люстэрка, сказаў: «І цяпер валасы варушацца і крычаць. Ну, ці ведаеш, як дапамагчы мне ў няшчасці?» Доктар, стараючыся яго суцешыць, запрасіў да сябе, даў адрас, і мы з ім неўзабаве выйшлі з карчмы, а Генрык застаўся там. Праз 2 дні я выехаў з Віцебска і больш яго не бачыў. «Жахлівы старац», — сказаў Завальня. «Ці не той гэта шатан, якому Твардоўскі загадаў ажывіць цела Гугона? З'яўляецца цяпер у розных канцах свету, каб шкодзіць роду людскому». «Страшны выпадак», — расказаў пан Сівоха. «Мяне няма такой добрай памяці», — сказаў Латышевіч. «Шмат чуў розных аповедаў, але што сёння пачую, тое заўтра забуду».
калі ў гэтым краі абазнаны цыган Шылка, які ведаў сілу духаў, што маюць уплыў на людское здароўе. Лекавых хворых, выведваў таямніцы лесу, прадказваў будучыню. Варожычы ніколі не памыляўся, а таму адусюль сыходзіліся да яго параіцца старыя і маладыя. Увечары, пакуль яго сям'я, што разышлася па наваколлі, збіралася ў шацёр, ён раскаладваў розныя сухія зёлкі, што дапамагаюць жывёле і людзям, і калі ўрупіўся ў сваю працу, малады чалавек, якога звалі Адольф, ціха падышоў і перапыніў яго маўчанне. «Як маешся, Шылка? Прыйшоў да цябе даведацца, які мяне лёс чакае, якая будучыня ў Альмы, і што яна пра мяне думае». Шылка ўзяў Адольфу руку, нахмурыў лоб і, моўчкі гледзячы колькі хвілін на далонь, ківаў галавою і паціскаў плячыма. Нарэшце глянуў яму ў вочы і сказаў: «Не пытайся, паня, ні пра лёс Альмы, ні пра сваю будучыню». «Чаму? Хачу ведаць, хачу як найхутчэй сарваць заслону з вачэй». «Прыкладі да скроні жабер траву. У такія маладыя гады спадзе з вачэй сатканыя з пекных колераў заслона, што закрывае ад цябе будучыню. Хачу мець гэтую траву». «Маеш шмат цікавасці, але ці столькі ж у цябе адвагі?» – спытаўся Шылка. «Скажы, дзе расце, дайду я поўначы і сярод дзікіх звяроў. Ідзі туды, дзе бачыш з левага боку дзве пясчаныя гары, а ўнізе на імшарыне растуць дробныя бярозы і вербы. Бераг возера парос густым трысцём, а на тым месцы, адкуль пачынаецца галявіна, убачыш палю, вытыркаецца з-пад вады, нібы шчогла. Рыбакі зрабілі гэты знак на возеры, каб ніхто блізка гэтага месца не лавіў рыбу, бо заўсёды пасля мерад парэзаны, нібыта нажом. Там з глыбіні вытыркаюцца велізарныя вострыя камяні, а сярод іх ясна, як зорка, свеціцца пад вадою жабер трава. Дух Фарон зладзіў там сабе жытло. Упадабаў ён гэтыя зёлкі. Калі ціхае надвор'е, яснае паўдзённае сонца свеціць на небе, ён самотны сядзіць у глыбіні, абапёршыся правай рукою на дзікі камень і, пазіраючы на ясную жабер траву, засынае в чароўных малюнках будучыні. Калі сядае сонца, гэты дух пакрывае жабер траву моцную сеткою з раслін, якія там, накшталт хмелю, спляліся вакол дзікіх камянёў так, каб рыбы і верлівая вада не маглі калыхнуць яе лістоты. Сам жа выходзіць з возера, на вадзяных туманах выплывае ў поле, наведвае лагі і ўзлескі. Заўтра, калі воблакі не схаваюць сонца і возера будзе спакойнае, як шыба, у самую спякоту, дапільнуй гэтую хвіліну, зайдзі ў возера і ідзі пад вадою да самага варонавага прытулку. Ён будзе спаць, абапёршыся на камень, а адкрытая жабер трава свяціцца на сонцы. Сарві лісцік, але не вяртайся назад, бо трэба перайсці ўсё возера. На другім баку, прыклаўшы жабер траву да скроні, хутка ўбачыш дзівы і даведаешся сваю прышласць». «Ці ж я рыба, — сказаў Адольф, — каб здолеў перайсці пад вадою ўсё возера? Трымай вось гэта ў роце, і нічога благога з табой не будзе». Кажучы так, Шылка даў яму кавалачак нейкае кары. Паўдня Адольф усё глыбей заходзіў у ваду, нарэшце схаваўся зусім. Праходзячы там, дзе жывуць нямыя і халодныя стварэнні, ён страчаў дзіўных стогаловых і станогіх празрыстых істотаў, якія прачыналіся ад здранцвення, узнімалі плечы і зноў засыналі на дне. Калі падышоў да месца, убачыў жабер траву. Як крышталь на сонцы адбівалі яе лісцікі яркае святло. А дух Фарон, схаваўшыся ў зеляніне і абапёршыся на камень, адпачываў, нагадваючы вялізны куст багавіння. Над ім і над жабер травою мітусіліся тысячы вадзяністых істотаў. Адольф сарваў лісцік і, не будзячы духа, пакінуў гэтае месца і пайшоў далей. Выбраўшыся з вады,
дыхнуў на поўныя грудзі, выйшаў на другі бераг возера, адпачыў на зялёнай лугавіне і, прылажыўшы да скроні халодны лісцік жабер травы, у момант адчуў сабе перамены. Перад яго вачыма з'явіліся зусім іншыя краявіды. Там, на пагорку, сярод бярэзін стаяў мураваны касцёлік, а цяпер ад дрэў тых толькі пянькі трычаць з зямлі, касцёл у руінах, без дзвярэй і даху. Дзе была вёска, цяпер пустка. Дзве толькі засталіся старыя грушы, якія нядаўна ён бачыў у садзе. Тут жа ля яго некалі каласілася буйное жыта. Цяпер тая ніва пакрыта дзікаю травою, быццам некалькі гадоў не бачыла ратая. Трывога агарнула яго сэрца. Адышоўся ад возера і пайшоў далей аглядаць тую ваколіцу, якую колькі дзён таму перамераў нагамі са стрэльбаю за плячыма, і ўсюды бачыў вялікія перамены. Тым часам надвор'е перамянілася. Загрымела ў небе, і Адольф убачыў чорныя хмары. Падзьмуў вецер. Не бачачы блізка ля дарогі чалавечага жытла, ён паспяшаўся ў лясны гушчар, каб хоць пад шатамі ялін схавацца ад залевы. Бачыць там нейкага старога. Сядзеў ён на спарахнелым пні, угары шумелі хвоі, а на галаве яго вецер кудлаціў белыя валасы. Падышоў бліжэй і, угледзеўшыся добра, пазнаў цыгана Шылку. Стары падняўся і, кланяючыся, сказаў: «Дзень добры, пане Адольф». «Ах, гэта ты, Шылка, ледзь пазнаў цябе. А чаму ты так хутка пастарэў? Колькі дзён таму назад бачыў цябе, дык не меў ты яшчэ сівізны на галаве, а цяпер валасы як малако». «Не, пане Адольф, не колькі дзён таму. Ужо мінула больш за 10 гадоў, як ты мяне бачыў. Скажы, паніч, куды ты ідзеш?» «Не ведаю, дзе мой дом? Дзе я цяпер, куды выведзе гэтая дарога, і неба хаваецца за хмары, і навальніца над галавою? Не хутка будзе такое добрае надвор'е, якое было тады, як я апавядаў табе пра жабер траву і пра духа фарона. Панскі дом далёка. Знаёмыя і прыяцелі ўжо рэдка ўспамінаюць тваё імя, мяркуюць, што даўно развітаўся ты з гэтым светам. Скажы мне, Шылка, а якою дарогу ісці мне да хаты? Ідучы праз гэты дзікі лес, убачыш 3 дарогі. Злева і справа шырокія шляхі, а між імі вузкая і ўтравелая сцежка, што ідзе праз камяністае поля і цёмныя пушчы. Не бойся ісці далей па гэтай вузкай сцежцы, не глядзі на шырокія дарогі злева і справа. Раскажу, што сустракаюць людзі, якія едуць і ідуць туды, каб падарожнічаць з выгодамі. Леваруч цудоўныя малюнкі чаруюць вока. Зелянеюць пагоркі, на дрэвах даспявае салодкая садавіна, лугі раскашуюць духмянымі краскамі, азёры спакойныя і ясныя, як люстэрка. У вадзе люструюцца воблакі і дрэвы, што растуць на беразе. Звеняць крыніцы, чыстыя, як крышталь, і гамоніць ад подыху лагоднага ветрыку лістота ў пекных гаях. Але там, на лугах і ў гаях, гуляюць русалкі. На галовах у іх пекныя вянкі з валошак, вусны іх каралавыя, вочы ясныя, доўгія валасы падаюць на плечы. Яны ветліва сустракаюць вандроўнікаў. Адны з іх легкадумныя, заўсёды вясёлыя, скачуць і спяваюць, вабяць да сябе, смешаць жартоўнаю гаворкаю, завабліваюць у цёмныя лясы. Заблукаўшы там, няшчасны падарожны ніколі не выйдзе на дарогу. Іншыя, маркотныя, у вачах меланхолія, словы іхнія хвалююць, пяшчотныя песні раняць сэрца, як страла, акунаюць думкі ў смутак і, давёўшы гэтымі чарамі да роспачы, уцякаюць прэч. Праваруч высокія горы, а на іх велічныя замкі. Там шмат золата і срэбра.
Гаспадары гэтых гмахаў пагарджаюць беднасцю і пакутамі, але і самі пакутаюць, бо апоўначы ў іх салонах скачуць шкілеты, мучачы лютым страхам і гасячы ўвесь бляск велічы. Дык, бывай, пане, не магу я ісці з табою, бо кіруюся ў супрацьлеглы бок. Сказаўшы гэта, Шылка пайшоў павольнаю ступою. Адольф заходзіць у лес. Дзень быў хмурны, вецер шумеў у густых галінах. Юнак задумліва ўспамінаў мінула, якое здавалася яму ўчарашнім днём. Выняў лісцік жабер травы, які нёс з сабою загорнуты ў паперу, падзівіўся з незразумелай яго сілы, пашкадаваў, што адважыўся ісці ў падводную краіну да духа фарона, убачыў, да чаго давяло яго жаданне ведаць будучыню, схаваў зноў свой лісцік, уздыхнуў і пайшоў далей. Прыйшоў на тое месца, пра якое апавядаў Шылка, і, не глянуўшы на дзве шырокія дарогі справа і злева, пайшоў вузкую сцежкаю праз камяністыя палі і цёмныя пушчы. Ішоў самотны, не меў каму і слова сказаць. Рэдкі чалавек насмеліцца ісці праз гэтае месца. Бачыць толькі, як перапалоханы дзікі звер хаваецца ў гушчары, чуе толькі стук дятлаў на сухіх хваінах і крыкі соек. Прыйшоў вечар. Змардаваны дзённым падарожжам, Адольф прылёг на пагорку і, паклаўшы галаву на камень, заснуў. Спаў моцна, але нядоўга. Ледзь заранку ўзышла на небе, заспяшаўся, каб дзе-небудзь напаткаць чалавечую хаціну і пераначаваць пад страхою. Ідучы далей, узышоў на гару, але і адтуль не ўбачыў нідзе людзей. Адно густы, як імгла дым, падымаўся недалёка за бярозавым гаем. Ледзь падышоў да таго месца, як выходзіць з гаю нейкая кабета, высокага росту, у белай сукні, твар заліты слязьмі і, трымаючы ў руцэ меч, спыняецца каля дарогі. Заспяваў певень. «Вось цяпер ужо не на перамену надвор'я», — сказаў дзядзька. «Самая поўнач. Прыйшоў Новы год, страчайма госця. Але якімі навінамі ён нас пацешыць». Сказаўшы гэта, ён наліў у шклянкі палёнкі, і ўсе пілі, узаемна зычачы шчасця ў доме, здароўя, няхай неба блаславіць усіх добрых людзей, пашле нам ураджай і шчаслівыя дні. У маладосці ведаў я старога, які жыў па суседству з намі. Зваўся ён Гараська. Быў сапраўды старасветскі чалавек. Цяпер такіх людзей няма ўжо ў нашым краі. Прамінула гадоў 20, як ён памёр, але жыццё і смерць яго былі такія дзіўныя і так запалі ў маю памяць, што, здаецца, нібыта учора ўсё гэта бачыў. Жонка і вся яго сям'я даўно ўжо выбраліся на той свет. Адзін толькі ўнук быў яму памочнік у штодзённай працы на полі. А нанятая кабета гатавала есці і даглядала адзіную карову, якой досыць было травы вакол самотнага дома, што стаяў на пагорку і быў цераз поле за вярсту ад нашай вёскі. Гараська добра памятаў сваю маладосць. У святы або ўвечары, калі вернуцца з поля аратыя і касы, ён прыходзіў да нас і, седзячы на прызбе, апавядаў, як жылі даўней нашыя продкі, проста, без прыдумак і усялякіх пышных аздобаў. Палеткі і авечыя чароды задавальнялі ўсе іхнія жаданні, не зайздросцілі яны жыхарам далёкіх краін, не ішлі на іх набываць багацце, бо не мелі ў тым патрэбы, без таго былі шчаслівыя і спакойныя. У 80 гадоў ён быў яшчэ не замардаваны працаю,
сошкою на полі з косою на сенажаці апярэджваў маладых, сілу меў нечалавечую. Калі не было добрага ўлову, складваў нерад у човен і, несучы яго на плячах, пераходзіў з усімі сваімі прычындаламі на другое возера. Такой сілей заўсёды з добрым здароўем прычакаў 100-ы год жыцця і быў яшчэ моцны, як вячысты зялёны дуб. Прыйшла маркотная восень. Доўгімі і цёмнымі вечарамі ўся наша сям'я, сабраўшыся пры лучыне, рабіла тое, што адпавядае гэтай пары года. Мой бацька плёў нерад, кабеты пралі, а я гнуў абручы да розных дзежак. У часе работы пачалася гаворка пра старога Гараську. «Чаму гэта, — сказаў мой бацька, — Гараська так даўно не быў у нас? Добры стары, калі з ім размаўляю. Час ляціць хутка і прыемна. О, як бы я хацеў, каб ён прыйшоў да нас. Бараджэй бы мінуўся гэты восеньскі вечар». Ледзь сказаў так. Бачым дзіва дзіўнае. Дзверы не адчыняліся, а Гараська стаіць пасярод хаты. Са страхам глядзім на яго. Ён стаіць моўчкі нерухома, твар яго смутны і выказвае штосьці незразумелае. Вся постаць лёгкая і, здаецца, вышэйшая, чым зазвычай. З кожную хвіліну ён робіцца у вачавіткі лягчэйшы ды танчэйшы і растае ў паветры. Ува ўсіх нас апусціліся рукі, дрыготка прабегла па целе, пазіраем адно на аднаго, не разумеючы, што ўсё гэта значыць. Нарэшце мой бацька перапыніў маўчанне. «Трэба будзе заўтра даведацца, што дзеецца ў гараськавай хаце. Ці здаровы ён? Гэтая здань прадказвае нешта благое». Толькі сказаў гэта мой бацька, заходзіць у хату сусед, хата якога стаяла на другім баку вуліцы, і такую апавядае гісторыю. Таго вечара былі ў яго госці. Пасеўшы на лавах, госці і гаспадары гаманілі пра сёе ды тое. Нарэшце пачалася гаворка пра некаторыя апавяданні Гараські, як ён згадваў сваю маладосць, даўнейшых паноў і даўнейшае жыццё. Раптам адчыніліся дзверы, нібыта разнасцежыў іх моцны вецер. Суседаў сын падбег да парога і толькі хацеў зачыніць. Зайшоў Гараська, нікому не пакланіўся, ціха, як цень, падышоў да стала і зноў вярнуўся ў сенцы. Насупраць у другую палову хаты таксама адчыніліся дзверы, і ён зайшоў туды. Дзівіліся ўсе, не ведаючы, што гэта такое. Узялі запаленую лучыну, каб пасвяціць, бо цёмна было, але не знайшлі там аніводнае жывое душы. Устрывожыліся ўсе, дзеці і жанчыны баяліся выйсці за дзверы. Пасля гэтага апавядання яшчэ некалькі чалавек прыйшлі да майго бацькі і таксама расказвалі цуды пра старога Гараську, які гэтаксама шмат да каго заяўляўся. Нехта бачыў яго і ўдзень, сядзеў на прызбе самотны і задуманы, а калі падышлі да таго месца, нікога не знайшлі. «Заўтра нядзеля, вольны дзень», — сказаў сусед. «Пасля святой імшы пойдзем усе і даведаемся пра Гараськава здароўя. 100-гадовы стары хоць на выгляд дужы і здаровы, аднак у такім веку бывае лёгкая і хуткая перамена». Наступнага дня, перад самым полуднем, мой бацька, я і іншыя людзі з нашай вёскі наважылі ісці да Гараські. І толькі падышлі да дзвярэй, як заходзіць яго ўнук і кажа: «Дзед паслаў мяне прасіць усіх вас, каб вы сёння яго пераведалі». «А як ён маецца? Ці здаровы?» – спытаўся мой бацька. Засумавалі ўжо усе без ягоных гісторый, нават турбавацца пачалі, ці здаровы. «Здаровы? Праўда, цяпер больш маўчыць, нейкі задуманы і апошнім часам шмат працаваў». «А што ж ён там рабіў?» – спытаўся сусед. «І на каго ж гэта працаваў?» «На сябе». «А што ж ён усё-ткі рабіў?» «Убачыце, калі пераведаеце». «Ну, дык хадзем, не бавячыся доўга», – сказаў мой бацька. «Там задаволім нашу цікаўнасць». І ўсе выйшлі за дзверы. Заходзім у Гараськаву хату і бачым, стаіць пасярод пакоя на двух зэдліках дубовая труна,
У хаце все прибрано, подметено, и лавы чисто вымытые. Гаспадар у новым полотняным адзенні, весь белый, як лебедь, сустракаючы нас на парозе, сказаў: «Прошу, прошу в мою хату. Запросіў сёння вас да сябе паказаць вам дом вечнасці, які сабе збудаваў сваімі рукамі. Хутка думаю перабрацца ў гэтую вечную хату». «О, яшчэ дзеду моцны», — сказаў мой бацька. «Можа, раней каго-небудзь з нас пахаваеш. Малады, можа, а стары мусіць паміраць. Але яшчэ пачакаем пра гэта гаварыць. Сядайце, дарагія госці, раду буду пабавіць з вамі часу ў мілых размовах». Сказаўшы гэта, ён запрасіў усіх нас сесці за стол. Унук прынёс гарэлку, а наймічка паставіла перад намі розныя пачастункі. Гараська, сеўшы ля нас, прымышаў піць і есці, а сам не кранаў ані ежы, ані пітва. «Як гэта сталася, деду?» — спытаўся адзін госць, выпіўшы кілішык гарэлкі. «Як гэта сталася, што ты учора з хаты не выходзіў, а людзі цябе ўсюды бачылі?» «Быў і ў мяне ў хаце», — сказаў бацька. «Я, дзеці і жонка ўсе добра бачылі. Твоя постаць з'явілася пасярод пакоя і ў момант знікла. Заходзіў і да мяне, не пакланіўся ні гасцям, ані гаспадару, а потым хутка выйшаў у сенцы і схаваўся ў цёмнай палове хаты, а там цябе і з агнём не знайшлі». Гараська неспакойна глянуў на гасцей, твар яго спахмурнеў. Крыху падумаўшы, стары сказаў: «Будуючы сабе гэты дом, я думаў пра вас. Душа моя вас адведвала, вспамінаў мінуласць, і дух мой лётаў па тых ваколіцах, дзе я нарадзіўся, вырас, хадзіў па жыццёвых пуцявінах, зазнаў шчасця і гора, вясёлыя і сумныя гады, але ўсё гэта мінулася, як сон кароткі». «Але, пэўна, і не снілася старасветскім людзям, — сказаў мой бацька, — тое, што мы цяпер зазналі. Паны любілі гаспадарыць, і лепей было за сённяшняе. Шмат якім панам глядзеў я ў вочы, — сказаў стары. Адгадваў іх думкі, выконваў загады, дагаджаючы усялякім іх жадункам. За мае паслугі, дзякуй Богу, мне верылі і давяралі. Нашыя вёскі калісьці колькі разоў перапрадавалі. Шмат тут было гаспадароў, і кожны кіраваў па-свойму. Затым часам яшчэ жылі нішто сабе. А вось калі пан Зе па смерці сваіх бацькоў запанаваў у гэтым маёнтку Казуліні, все мы зазналі гора. Хацеў здзівіць суседзяў сваёй раскошаю, прывозіў дарагія кветкі і садовыя дрэвы з далёкіх краін, ездзіў у шыкоўных экіпажах, трымаў мноства лёкаў, а парадку ў доме не было. Збіраліся госці, пілі дарагое віно, штогод выдаткі былі большыя за прыбытак з маёнтка. Дык і пачаліся крыўды і рабункі. Дрэнны будзе з гэтага канец, казалі абазнаныя людзі пану Зе, але ён не слухаў добрыя рады. Больш да душы былі яму намовы несумленных людзей, якія карысталіся з ягонай някемнасці. І вось у той самы час з'явіўся ў нашым маёнтку невядома адкуль дзіўны чалавек. Я забыў яго прозвішча, але твар, як сёння бачу, худы, заўсёды бледны, нос вялізны, бровы густыя, пагляд як у вар'ята. Вопратку меў чорную, доўгую і нейкую дзіўную. Не выпадала мне ў жыцці нікога ў такім уборы бачыць. І гэты госць, як неадступны цень, нязменна быў з панам. Хваліў ягоныя ўчынкі, маўляў, ён бавіцца і весяліцца, які належыць сапраўднаму пану, нашчадку знакамітых продкаў, абяцаў паказаць яму нейкія цуды і адкрыць крыніцу бяздоннага багацця. Апавядаў пра цуды, што дзеюцца дзесьці на краі свету. Піў з нашых звычаяў і завядзёнак, якія нам дасталіся ад продкаў. Былі такія паны, што ўхвалялі яго думкі, а лёка і сяляне пракліналі яго і з пагардаю называлі чорным госцем. Мінае год, мінае другі, і робіцца ўсё горш і горш. Ах, сяляне пана Зе да звання згалелі, кінуўшы хаты, блукалі па свеце і шукалі сабе спажывы. Ды ў панскім доме панавала бяда. Суседзі і знаёмыя, едучы па блізкіх дарогах, міналі наш маёнтак.
Чорны госць прыходзіў толькі часам, раіў прадаваць людзей і такім чынам збіраць грошы. Паслухаўся пан, шмат вывез моладзі ў далёкія краі, але і з гэтага не забагацеў. А госць той чорны хутка знік. Даймалі пана праз суды крэдыторы, вымагаў нясплочаныя за колькі гадоў падаткі ўрад. Суд апісаў маёнтак і перадаў яго апекуну, а пану Зе дазволілі мець пры сабе, да паслуг, адно толькі лёкаю. Сярод іх быў тады і я. Мы жылі ў далёкім фальварку. Пан быў самотны. Праз колькі месяцаў я заўважыў ім дзіўныя перамены. Пачасту ён гадзінамі сядзеў моўчкі на адным месцы, часта задуманы, нібы у роспачы, хапаўся за галаву і размаўляў сам з сабою, ходзячы па пакоі, не спаў ад заходу да ўсходу сонца. Аднаго разу, акурат апоўначы, пачуў я панаў голас. Убачыў агонь у вакне, падумаў, кліча каго-небудзь з нас, і заходжу ў пакой. Пан гаворыць сам з сабою так гучна, быццам з некім спрачаецца. Здзіўлены я доўга глядзеў на яго, а ён мяне не заўважыў. Нарэшце я сказаў: пачуў панскі голас і падумаў, што клічаш каго з нас. А пан быў самотны і размаўляў сам з сабою. Ён зірнуў на мяне і спакойным вокам сказаў, паказваючы рукою на сцяну: самотны, а гэта хто? Бачу, на сцяне цень у рост чалавека, нос доўгі, валасы натапыраныя. Пазнаю чорнага госця. Апанаваў мяне страх, дрыготка скаланула цела, стаю на месцы, як скамянелы, а цень той пасунуўся па сцяне да дзвярэй і знік. Пайшоў. «Не дае мне спакою», — сказаў пан. «А ты ідзі, няма таго чабе тут рабіць». Я пайшоў адтуль, увесь агорнуты страхам. Здавалася, што той страшны цень стаіць перада мною. Я ўсю ноч не мог заснуць. А калі апавядаў іншым пра той жахлівы прывід, ніхто мне не верыў. Все смяяліся, кажучы, што я перапалохаўся свайго ценю, але я думаў іначай і забыць гэтага не мог. Прайшло колькі тыдняў. Пан заўсёды быў самотны і неспакойны. Аднаго разу ўвечары ён сказаў мне: «Сёння я блага пачуваюся. Пасля вячэры адразу прыходзь і будзеш спаць тут, бо можа здарыцца якая патрэба, а ты ў сваім пакоі моцна заснеш і мяне не пачуеш». Я паслаў сабе пасцель на падлозе, патушыў агонь. Ноч была ціхая і ясная, свяціў месяц. Пан не мог заснуць. Уздыхаў, уставаў, сядаў і зноў клаўся. Доўга я чуў кожны яго рух і толькі заснуў. Моцны голас абудзіў мяне. Усхопліваюся і бачу, пан, седзячы на ложку, гучна гаворыць як бы сам з сабою. Але я той гаворкі зразумець не мог. Поўня свяціла ў самае вакно. Бледнае святло разлівалася па ўсім пакоі так, што ўсе рэчы можна было добра бачыць. Раптам я заўважыў жахлівы цень у рост чалавека, што быў на сцяне насупраць самага ложка, і, павярнуўшыся тварам да вакна, ён рухаўся нібы жывы. Нос доўгі, валасы натапыраныя. Пазнаў чорнага госця. Ахапіў мяне люты страх, як непрытомны, я ўскочыў з месца і закрычаў: «Кажы, пане, запаліць агонь!» «Навошта запальваць агонь?» — сказаў пан. «Цяпер яшчэ толькі поўнач. Гэты жахлівы цень палохае мяне», — адказваю. «Не табе, а мне не дае ён спакою». Сказаўшы гэта, ён устаў з ложка і паходжаў па пакоі, а мне загадаў не сыходзіць з месца. Тут заспяваў певень. Цень пасунуўся па сцяне да дзвярэй і знік. Пан сядзеў нерухома, як камень. Я лёг на сваё месца і пазіраў на яго. Дрыжыкі прабягалі па маім целе, і да самага світання я ўжо не заснуў.
Аднаго разу той жахлівы цень з'явіўся на сцяне апоўдні пры ясным сонцы. Я заўважыў на твары ў пана страшную перамену. Ён быў бледны, як навец, і шпарка ходзячы казаў нейкія неўцямныя словы. Я, перапалоханы, ледзь змог прамовіць: «Загадай, пане, паклікаць ксяндза, каб прачытаў малітвы і свяшчэнную вадою пакрапіў сцены». Відаць, гэты дом доўга стаяў пусты. Вось нячысцік тут і пасяліўся. Або нейкі чарнакніжнік выклікаў яго сюды, каб ён нас мучыў не толькі ўначы, але і ўдзень. Пан здзекліва глянуў на мяне і сказаў: «Стары дом, можа, не раз ужо крапілі свянцонаю вадою. Не з тваім розуму сюды лезці». Калі заходзіла ўжо сонца, пан, вярнуўшыся смутны са шпацыру, зайшоў у пакой, сеў і ашчаперыў рукамі галаву. «Пэўна, у пана моцна галава забалела?» — пытаюся. «Так шуміць у галаве, — сказаў, — што даўно ўжо ніякага паратунку няма. Параіў бы пану, як вылечыцца, ды не ведаю, ці паслухае мяне пан». «Паслухаю, калі што добра скажаш. Кажуць, што калі мучыць шум у галаве, найлепей пастаяць ля самае званіцы, паслухаць касцельных званоў, як на імшу звоняць, потым зайсці ў святыню, укленчыць перад алтаром, шчыра памаліцца і паслухаць святую імшу. Такім чынам шмат хто вылечыўся. Няхай пан паспрабуе». Ён глянуў на мяне, і здзеклівая усмешка з'явілася на хваравітым твары. «Табе гэтыя лекі, можа, і дапамаглі б, а мяне касцёльныя званы не вылечаць. Я шмат бачыў няшчасцяў і страшных дзіваў, жывучы на гэтым свеце, — сказаў стары. Але гэтае самае жахлівае. Я вытрымаў, пан, памёр ад несупынных пакутаў». Сказаўшы гэта, ён схіліўся перад абразом Божай Маці і ціха памаліўся, а ўсе госці моўчкі глядзелі на яго. Ужо вечар. Сонца хавалася за лесам. Гараська, закончыўшы малітву, глянуў у акно. На небе свяцілася адна вячэрняя зорка. Ён нейкі час сачыў за ёю. Сляза пакацілася па гараськавым твары. Нарэшце, павярнуўшыся да гасцей, сказаў: «Хутка ляціць час у размовах з добрымі сябрамі. Так і ўсё жыццё наша мінаецца. Колісь у маладыя гады любіў я глядзець на гэтую вячэрнюю зорку. Там шукаў у смутку надзеі і ўцехі». Ён запаліў васковую свечку, паставіў яе ля труны і казаў далей: «Збудаваў сабе дамок без дзвярэй і без вокон. Тут адпачну спакойна. Сон мой не перапыніць ні смутак, ні трывога, ні клопаты. На Бога моя надзея». Сказаўшы гэта, стары паставіў труну на падлогу і хацеў легчы ў яе. «Што ты робіш?» — закрычаў адзін з гасцей, хапаючы яго за руку. «Навошта здаровы і моцны лезеш у дамавіну? Прыйдзе пара, самі цябе туды пакладзём. А пакуль тое, жыві і радуйся сонейку». «Але больш ты ўжо не вырасцеш», — сказаў мой бацька. «А цяпер, бачым, труна акурат па табе. Не нагадвай нам, што некалі цябе страцім. Давай пагамонім лепей пра тое, што было даўней. Хачу адпачыць пасля працы. Ужо ноч, зоркі
свецяцца на небе. Сказаўшы гэта, Гараська лёг у труну. Стоячы вакол, глядзім на яго. Твар смяртэльна збялеў, і вочы закрыліся. «Да досыць гэтыя пробы! Падымайся, падымайся!» — сказаў мой бацька, беручы яго за руку. «Уставай, уставай, Гараська!» — крычалі госці. Хацелі падняць яго з труны, але як убачылі, што ён ужо не жывы, пабялелі ўсе і доўга стаялі вакол уздранцвенні. «Дзіўны стары», — сказаў Завальня, ведаў, што жыве апошнія гадзіны, і, развітваючыся з гэтым светам, запрасіў да сябе у гасціну знаёмых, каб у іх на вачах пайсці ў свой вечны дом. Пэўна, ён усё жыццё памятаў пра смерць. За гэта ў старасці літасцівы Бог і абвясціў яму часіну свайго суда і міласэрнасці. А вось той чорны чалавек, чорны госць, што не даваў спакою пану, ужо трэці раз з'явіўся на сцэне ў нашых гісторыях. Не спіць злы дух, всюды шкодзіць людзям і заўсёды сябруе з тымі, хто забывае пра бліжніх сваіх. То кара Божая. «Бывалі цуды даўней», — сказаў другі падарожны. «Чуў і я ад старых пра незвычайных людзей. Апавяданні пра аднаго з іх наймацней захаваліся ў маёй памяці. Жыў у нашым краі просты селянін Тамаш. Пра яго казалі, быццам нарадзіўся, маючы ўсе зубы, а калі вырас, не вучачыся чараваць, ведаў усе сакрэты чараўнікоў. Нячысцік ад яго не мог схавацца. У кожнай перамене, у любым абліччы ён заўсёды яго бачыў і пазнаваў. Да ўсіх людзей ён меў прыязнасць, ведаў нейкія сакрэтныя словы. Змучаныя цяжкай хваробай паны, калі вучоныя дактары і дарагія лекі не давалі ім палёгкі, пасылалі да Тамаша, і той нейкім таемным словам хутка вяртаў ім здароўе і спакой. Раскажу пра некалькі такіх выпадкаў. Аднаго разу пан Н вярнуўся з горада і прывёз дадому кота. Дзе і як яго набыў, я не чуў, толькі ведаю, што кот той быў незвычайны. Калі пан занёс яго ў пакой і пасадзіў на падлогу, все сямейнікі абступілі госці, здзіўлена глядзелі, як той паважна пахаджваў па хаце, падыходзіў варкочучы да кожнага і з усімі быў такі ласкавы, быццам гадаваўся ў гэтым доме. Пан Н сказаў жонцы: «Глянь, Антося, які цудоўны кот, вялікі, поўсць блішчасты, увесь чорны, як вугаль, вочы гараць. Ды гэта сапраўдны кашэчы кароль Варгін. Ледзьве здабыў гэтую найвялікшую рэдкасць». Кот ускочыў на стол. Пані пагладзіла яго рукою, ён прымружыў вочы, выгнуў дугою чорную спінку і, муркаючы, пахаджваў па стале. Пані ўзяла яго на рукі. Пекны, ласкавы кот быў ёй да душы. Гэты кот атрымаў усялякія выгоды. Піў смачнае малако, спаў на мяккай пасцелі, на кліч Варгін, бег да пані, бавіў яе, і ўсе яго любілі. Прайшоў месяц, прайшоў другі. Кот быў фаварытам цэлага дому і жыў як сапраўдны кашэчы кароль.
Але праз некалькі месяцаў усе пачалі заўважаць нейкую перамену ў пані. У яе з'явіліся дзіўныя капрызы. Ніхто не мог адгадаць, чаго яна хоча. Нудная, неспакойная, сварлівая, карала без віны пакаёвак і лёкаяў, лаяла суседак, крычала на мужа. Ва ўсім маёнтку адзін кот быў добры і шчаслівы. Што гэта такое? Думае сам сабе пан Н. Такая нечаканая перамена ў Антосі. Параіўся са старымі і дасведчанымі людзьмі, все пагадзіліся на тым, што пані хворая, бо часта плача. Наракае, хапаецца за галаву, нібыта мучыць яе моцны боль і падае на ложак. Хворы ніхто не мог дагадзіць. Толькі кот спакойна варкатаў ля яе. У яе, напэўна, спазмы, сказаў пан. Трэба клікаць доктара. Прыязджае доктар, пасылае па лекі, лекі дарагія, выдаткі вялікія, а рады няма. Задумаўся доктар. Не можа паставіць дыягназ. Дык пан Н запрашае яшчэ некалькі медыкаў. Сабраліся, пагаманілі між сабою, перамянілі лекі, але і гэта не дапамагло, бо ніхто з іх не мог зразумець хваробу. Калі жо дактары з усёй сваёй навукай не далі палёгкі, хворая зрабілася яшчэ больш слабая і неспакойная, знаёмыя і суседзі параілі пану паслаць па Тамаша. Тамаш, казалі, нарадзіўся з зубам, умее ад прыроды лячыць сілаю слоў. Трэба верыць у таямніцы і ў цуды, хоць і не спасціг яшчэ іх чалавечы розум. Паслухаў пан Н і паслаў па чараўніка. Пані ляжала на пасцелі, каля яе сядзела паручнікава жонка, што прыехала тым часам пераведаць хворую. Пакаёўкі стаялі ля дзвярэй, кожную хвіліну гатовыя выканаць загад, і чорны кот сядзеў, варкочучы побач. Заходзіць пан з Тамашом. Кот глянуў на чараўніка агністым вокам, натапырыўся, пырхнуў і скочыў пад ложак. Тамаш, гледзячы на хворую і мовячы свае таямнічыя словы, падышоў да яе. Пані, убачыўшы чараўніка, усхапілася, толькі раскрыла рот, каб нешта сказаць, як рой вусаў вылецеў з яе вуснаў і разляцеўся па пакоі. Яны джалілі ўсіх і блыталіся ў валасах у людзей. Кот, жахліва лямантуючы, бегаў па сталах, кідаўся на вокны і сцены, нарэшце схаваўся за грубкаю і пранізліва мяўкаў. Страх агарнуў усіх, пані ўпала на ложак, чараўнік адчыніў дзверы, і ўся тая куслівая жамяра знікла. Няхай цяпер хворая крыху адпачне, сказаў Тамаш. Праз колькі гадзін будзе зусім здаровая. Скажы, Тамаш, а з чаго пачаліся тыя страшныя пакуты мае жонкі? Адкуль і як у яе галаве завяліся тыя косы? Дактары не маглі вызначыць іх хваробу. Няма тут нічога дзіўнага, адказаў Тамаш. Пані любіла бавіцца з катом, і ён сваім нячыстым варкатаннем распладзіў у яе галаве, як у гняздзе атрутных восаў. Кот? Варгін? Закрычаў пан. Ці можа быць такое? Такі пекны, такі лагодны звярок. Все яго любілі, і ўсё ў яго было. Раю пану быць асцярожным. Каты, асабліва чорныя, маюць атруту. Сказаўшы гэта, ён узяў шапку і выйшаў з пакою. «Павесіць кота!» – закрычаў пан Н. І гэты поўны гневу загад перапалохаў усіх. «Паклікаць сюды каго-небудзь, няхай выцягне кота з-за грубкі, павесіць яго!» «Сорам!» – сказала пані Паручнікава. «Даваць веры чараўніку, які тут нас усіх сваім шарлатанствам падмануў. Хіба маглі ад гэтага кота нарадзіцца атрутныя восы ў галаве? Не чыні, пан, такой жорсткасці. Я яго забяру з сабою. Кот рэдкі, і ён у маім доме, пэўна, ніякай шкоды не ўчыніць». «Павесіць кота неадкладна!» – крычаў пан Н у гневе. Заходзіць у пакой лёкай, шукае за грубкаю кота, але таго там ужо не было. Пан і лёкай глядзелі ўсе куты, глядзелі пад сталамі і пад ложкамі, шукалі за мэбляй, і нідзе Варгіна знайсці не маглі. Дзверы і вокны былі зачынены, як ён уцёк. Стаяць здзіўленыя. Кот як праз зямлю праваліўся. Пані ўжо была здаровая і спакойная. Ва ўсёй ваколіцы дзівіліся з гэтага здарэння
Дактары кпілі з людской прастаты, але люд верыў у сілу тамашовых слоў, ішоў да яго па параду і заўсёды меў палёгку ў пакутах. Пані Паручнікава хацела мець Варгіна ў сваёй хаце, дужа шкадавала, што не ведае, дзе агароднік хаваецца ад несправядлівага панскага гневу. Аднаго разу, бавячы час дома з суседкамі, так апавядала гасцям пра ката Варгіна. Я не бачыла нічога пякнейшага, як той незвычайны звярок, чорны, як вугаль, поўсць бліскучая, гладкая, мяккая, як аксаміт, хвост, як у соболя, вочы поўныя агню, гараць, як свечкі, сам велізарны. О! Калі б магла дзе-небудзь такога ката знайсці, дорага заплаціла б за такую рэдкасць. Падчас гэтай размовы забягае Зося, старэйшая дачка пані Паручнікавай, і крычыць: «Ах, мама, які велізарны кот сядзіць у вітальні!» Адчыняюць дзверы і бачаць у цёмным куце чорнага кота. Вочы зіхацяць, як свечкі. Гаспадыня адразу пазнала Варгіна і ледзь сказала: «Варгін!» Як ён, варкочучы, падышоў да яе. Пані ўзяла яго на рукі, занесла ў пакой і пусціла на падлогу. Варгін паважна пахаджваў па пакоі, а дзеці і госці, стоячы вакол, глядзелі са здзіўленнем і хвалілі незвычайнага ката. «Табе, Зося, трэба клапаціцца, каб Варгін быў заўсёды накормлены і дагледжаны», — сказала Паручнікава. «Я рада, што ён з'явіўся ў маім доме. Тут такое няшчасце, якое ён зазнаў нядаўна ў доме у пана Н. Яго не напаткае. Ці ж праўда, што такі прыгожы кот мае атруту і шкодзіць сваім варкатаннем?» Колькі тыдняў Варгін быў найшчаслівейшы з катоў. Меў добрае малако, все яго любілі, а найбольш дзеці. Яны кідалі кату мячык, а той спрытна лавіў яго лапамі, бегаў з дзецьмі па пакоі, скакаў па крэслах, сталах і канапах, гуляў з малымі ў садзе, забаўляў іх, лазячы па дрэвах. Пасля забаў і праменадаў ён ляжаў з дзецьмі на траве пад шатамі густых ліп, а калі вяртаўся ў пакой, яго сустракала Зося, брала на рукі, гладзіла белую ручкаю, і не раз шчаслівы Варгін, варкочучы, засынаў у яе на каленях. Нарэшце дзіўныя перамены заўважаюць усе. Дзеці раней спакойныя цяпер лезуць на сталы, на камоды, страшна крывелюцца, часам мружаць вочы, як совы, боючыся святла, глядзяць, як пачвары, выкрыўляюцца целам, кідаюцца ў вокны, бягуць да вады, ўсіх лаюць. Зося зусім змянілася. Часам разгневаецца на ўсіх, сядзіць смутная, наракае на ўсіх людзей і на цэлы свет, а часам занадта вясёлая, танцуе адна, кружляе па пакоі, пляце лухту, зрабілася легкадумную, пераборлівую, ніхто ёй дагадзіць не можа. Аднаго дня пані Паручнікава бавілася з гасцямі. Дзеці коўзаліся на падлозе. Зося павярнулася колькі разоў у пакоі і села ў куце самотная і сумная. А Варгін прымайстраваўся ў фатэлі і варкатаў, прымружыўшы вочы. «Дзіўныя перамены бачаю ў тваім доме», — сказала прыяцелька пані Паручнікавая. «Дзеці, асабліва твая старэйшая дачка, не падобны да саміх сябе. Чула я пра чорных катоў, што яны вельмі шкодзяць. Ці не Варгін гэта іх заразіў? У такім няшчасці, кажуць людзі, дактары не дапамогуць. Прасі Тамаша, ён адзін можа вылечыць». Калі сказала гэта, то кот Варгін завішчаў некаціным голасам, скочыў у акно і вока імгненна знік. Паручнікава пабялела, і ўсіх гасцей ахапіў страх. Раскрыліся ў маці вочы, зразумела яна сваю памылку і нешчаслівыя вынікі яе. Хутка пасылае карэту па Тамаша, просячы, каб паспяшаўся і ўратаваў яе ад няшчасця. Прыехаў Тамаш. Маці расказала яму пра бяду, што прыйшла ў дом. Чараўнік глянуў на паненку, на дзяцей, паціснуў плячыма і кажа: «Будзь, пані, спакойная, хоць дзеці ўжо хворыя, але яшчэ не позна.
З іх галоў лёгка можна выгнаць пачвар, што завяліся ад кацінага варкатання. Ён загадаў паставіць усіх дзяцей пасярод пакоя, а сам, наблізіўшыся да іх, прашаптаў таемныя словы. Страх агарнуў усіх, хто глядзеў на гэта. З дзяцей сыпаліся нейкія дробныя, страшныя, дзіўныя звяркі, накшталт жаб і мышэй. Поўзалі па пакоі і шукалі сховаў у шчылінах. Пранізлівы іх піск закладаў людзям вушы. З галавы шпаненкі з Зосі выляталі матылі размаітых памераў і расфарбоўкі, мітусіліся пад столлю, а маці, гледзячы на гэта, дрыжэла ад страху і была як непрытомная. Тамаш, бачачы яе пакуты, махнуў рукою, і адразу зніклі матылі і ўсе пачвары. Нарэшце Тамаш, каб яшчэ больш супакоіць расхваляваную маці, запэўніў, што дзеці яе не захварэюць больш на гэтую немач, калі яна не забудзе цяперашніх пакут і будзе пільнаю, баронячы дзяцей ад гэткіх забаваў. Калі пасля чараў дзеці пайшлі ў свой пакой, а Тамаш узяў шапку, каб ісці дадому, прыехаў суддзя Дадэмуха. Чалавек багаты і, кажуць, разумны, бо ўсе суседзі і знаёмыя заўсёды ў яго прасілі рады ў судовых справах. Пан суддзя зайшоў у пакой, прывітаўся з гаспадыняю, зірнуў на Тамаша і сказаў: «А, гэты чараўнік, чаго тут?» Пані Паручнікава расказала пра няшчасце, якое яна зазнала ад чорнага ката. Дадэмуха смяяўся да ўпаду, слухаючы пра такія цуды, і сказаў, звяртаючыся да Тамаша: «Да, добры ты, каруцель, я не раз чуў пра твае чары, але сцеражыся, каб не зазнаў праз іх бяды». «Аднак я нікому зла не зрабіў», — адказаў Тамаш. «Людзей ашукваеш». Госці і гаспадыня, баронячы Тамаша, даводзілі, што ў тых цудах, якія яны бачылі на свае вочы, не было ніякага ашуканства. «А дзе ж все-таки той Варгін?» – спытаўся суддзя. «Хачу яго пабачыць. Это звер незвычайны. А можа, пані Паручнікава, не жадаючы мець у сваім доме ката, што як люты вораг учыніў ёй столькі гора, дазволіць мне узяць яго да сябе? Я люблю такія рарытэты». Ахвотна аддала пану суддзю, але ж ён уцёк у акно. «Ах, як шкада!» – сказаў Дадэмуха, а, павярнуўшыся да Тамаша, дадаў: «Ці не можаш ты злавіць яго якімі чарамі і прывесці мне? Можаш, паня, узяць яго і цяпер з сабою». Толькі Тамаш гэта сказаў, як раптам з'явіўся кот Варгін. Змоўклі ўсе і дзівіліся на яго. Кот стаяў ля печы, натапырыўшы выгнутую дугою спінку. Кашлаты хвост, як вужака, звіваўся на падлозе, очы гарэлі, як два распаленыя вугельчыкі. «Да яго страшна падысці», – сказаў суддзя. «Пэўна, ён быў жорстка пакараны, што так гневаецца. О, але ж які велізарны кот!» «Вяры, паня, цяпер смела, потым толькі будзь асцярожны». Суддзя Дадэмуха загадаў лёкаю занесці ката ў карету і сам, трохі забавіўшыся, развітаўся з пані Паручнікавай. Тамаш таксама паспяшаўся да хаты. Прайшло няшмат часу. Дзіўныя гісторыі пра пана суддзю папаўзлі па павеце. Што з ім зрабілася? Абрыд усіх падазраваў, што раяць яму дрэннае, зычыць злое, хочуць яго загубіць, выдумляюць нейкую страшэнную здраду. Толькі кот Варгін, найлепшы прыяцель, седзячы ля яго, свяціў вачыма і нязменным варкатаннем бавіў пана. Аднаго дня за нейкую патрэбаю прыехала да пана Дадэмухі некалькі чыноўнікаў. За жартамі і размоваю адзін з іх убачыў на фатэлі ката Варгіна.
А, этот той самы кот, які некалі быў у доме пана Н і пані Паручнікавая. І там быццам бы ад яго варкатання завяліся ў галовах восы, матылі і розныя звяркі. Вучоныя дактары не маглі даць рады, а Тамаш, шэпчучы нейкія сакрэтныя словы, вылечваў усіх. Ха-ха-ха, ірваў смехам бакі пан суддзя. Ці можна верыць такой лухце? Ужо колькі месяцаў гэты кот заўсёды са мною, аднак я зусім здаровы, і ніводзін паразіт не дакучае мне ў галаве. Я не бачыў ніколі таго Тамаша, сказаў адзін з гасцей. Ці не можна паклікаць яго сюды? Здаецца, недалёка дзесьці жыве. Няхай бы пашаптаў свае чарадзейныя словы, можа, і мы убачылі б якія цуды. Пэўна, хочаце даведацца, сказаў смеючыся суддзя. Даведацца, ці ёсць у мяне ў галаве якая-небудзь жамяра. Каб задаволіць вашу цікаўнасць, я зараз пашлю па яго. Няхай прыйдзе і лечыць мяне самога. Убачым, ці здолее нас ашукаць сваім шэптам. Калі суддзя загадаў лёку ісці па Тамаша, кот пырхнуў, скочыў з крэсла і, седзячы пад сталом, дзікім неспакойным варкатаннем выказваў свой гнеў. Яго вочы гарэлі агнём. На спіне і хвасце тапрылася поўсць. Здавалася, кот бачыць перад сабою ворага. «Варгін баіцца Тамаша», — сказаў нехта з гасцей. «Толькі ўспомнілі імя, ужо спакою яму няма». Суддзя ўзяў яго на рукі, пасадзіў каля сябе, гладзіў, каб супакоіць, але вочы ў кота ўсё адно гарэлі, і поўсць тапырылася на спіне і хвасце. Неба закрылі воблакі, а зямлю зацьміў вячэрні змрок. У доме у пана суддзі гарэлі свечкі, і не перапыняліся размовы і спрэчкі аб розных судовых справах. Гаспадар імпэтна даводзіў законнасць усіх сваіх юрыдычных патрабаванняў, сцвярджаў, што павінен абавязкова дамагчыся свайго, што не пашкадуе на гэта выдаткаў, каб завалодаць маёнткамі сваіх ворагаў, а іх прымусіць жыць на жабрачым хлебе. Знячэўку здзіўляе ўсіх нечуванае дзіва. Кот вырастае да сабакі і вые лютым сабачым голасам. Гаспадар і госці, уражаныя гэтым, акамянелі. Ад сполоху не маглі і слова вымавіць. Адчыніліся дзверы, зайшоў Тамаш. Кот скочыў і з такім імпэтам сігануў у акно, што зламаная рама ўпала за сцяною, шыбы разляцеліся на друзачкі, і ён знік у начным цемрыве. Тамаш падышоў да гаспадара, і калі той глядзеў на яго, як непрытомны, пачаў казаць чарадзейныя словы. І тут можна было ўбачыць яшчэ страшнейшае відовішча. З усіх адтулін з галавы пана суддзі паляталі пухеры накшталт мыльных бурбалак і, лопаючыся пад столлю, перамяніліся ў жахлівых пачвараў. Тут і крылатыя гадзюкі, і цмокі, і іншая брыдота, падобная да спарахнелых шкілетаў. Усё гэтае страхоцце лётала над галовамі, на падлогу падалі косці і галовы нябожчыкаў. Ад жаху ўсе самі нагадвалі трупы, што паўставалі з магіл. Нарэшце Тамаш махнуў рукою, і ўсе тыя гадзюкі, смокі і шкілеты зніклі, і ён сам выйшаў за дзверы, пакінуўшы гаспадара і гасцей анямелымі ад страху. Праз выламанае вакно вецер кранаў полымі свечак на сталах, недзе ў далёкай будове заспяваў певень, і гадзіннік выбіў поўнач. Гаспадар і госці пасля доўгага маўчання нарэшце апрытомнілі. Яны пабачылі на свае вочы цуды, ад якіх яшчэ бегалі ў іх па спінах мурашкі, і цяпер паверылі ў сілу тамашовых слоў, якіх слухаюцца нават духі. Суддзя Дадэмуха са слязьмі на вачах прызнаўся, што ўсе яго намеры і вымогі былі несправядлівыя, і прысягнуў, што жыцьме з усімі ў згодзе і сяброўстве і не прымусіць болей сваіх бліжніх плаціць непатрэбныя выдаткі. Тамаш шмат дапамагаў у няшчасці і простым сялянам. Немагчыма нават усё расказаць. Шкада толькі, што ён пакінуў нашу старонку
і пайшоў у край далёкі. Якая прычына, спытаўся Завальня, што ён пакінуў сяброў і бацькаўшчыну? Да розныя пра гэта засталіся думкі між людзей. Кажуць, нібыта некаторыя паны і вучоныя лекары даводзілі ўсім, што слова «ветер», які не можа ані дапамагчы, ані таксама пашкодзіць, што ўсе чалавечыя хваробы яны ўжо даследавалі, вывучылі, і в аптэках кожны знойдзе патрэбныя яму лекі, што такіх атрутных, шкадлівых катоў на свеце няма, што Тамаш ашукваў усіх, творачы цуды, і карыстаўся з людской наіўнасці. Нарэшце дайшло да таго, што чараўніку пачалі чыніць розныя ўціскі, ён уцёк і схаваўся ад непрыяцеляў. Іншыя ж даводзяць, што быццам і сябры яго нават згадзіліся з думкою вучоных галоў і крычалі: «Не словы нам патрэбны, пакажы нам зёлкі, мы самі збяром іх і будзем сябе лячыць». Тамаш ведаў моц кожнай травы і тым дагаджаў сябрам, што па лугах, балотах, берагах рэчак і азёр збіраў зёлкі, вучыў, якое з іх атрутнае, а якое лекавае. На захадзе сонца, на даліне сярод лёгкай празрыстай смугі, ён убачыў русалку незвычайнай прыгажосці. На галаве ў яе быў сплецены з кветак вянок, на валасах зіхацелі кроплі расы, сукенка, белая, як снег, была высыпаная размаітымі кветкамі. Яна, спяваючы чароўным голасам, завабіла Тамаша да сябе. Ён пайшоў за ёю і не вярнуўся да хаты. «А ці з'яўляўся яшчэ дзе-небудзь той кот Варгін?» – спытаўся дзядзька. «З'яўляецца і цяпер. Недаўна ў нашым маёнтку, калі паніч з людзьмі прыйшлі апоўначы да афіцыны, дык убачылі ў першым пакоі велізарнага чорнага кота. Дзверы і вокны былі зачыненыя, і ўсе дзівіліся, якім чынам ён туды залез. Калі хацелі яго злавіць і выкінуць, кот, ратуючыся, не зрабіў аніводнага шороху, а як лёгкі ветер пераляцеў цераз сталы, шафы і канапы, нідзе не затрымліваючыся. Нарэшце сеў у куце, і калі яго акружылі, каб схапіць, імгненна знік. Усіх агарнула трывога, і дрыжакі пабеглі па целе. З часам у навальнічную ноч, калі ветер вые за сцяною, можна пачуць жахлівае варкатанне таго кота, і цяжкая туга лажыцца на душу. Бачыць сяды тады апоўначы яго агнёвыя вочы, нібы дзве свечкі. Трывожна тады на сэрцы. Але не ўсе даюць веры гэтым страхам, толькі просты люд моліцца, просячы Бога, каб збавіў ад таго нячысціка. «Бура на падворку», – сказаў дзядзька. «Заўтра не паедзеце вельмі рана, ды няма вам патрэбы спяшацца. Дык можам яшчэ нейкі час пагаманіць, пакуль певень заспявае». Трэці падарожны быў яшчэ малады, вусы і барада былі ў яго кароткія і мяккія, твар паказваў на моцнае здароўе і добрую памяць. Пачаў ён так: «Я нічога яшчэ не сустрэў у жыцці такога, што было б вартым асаблівай увагі, але чуў некалькі гісторый, якія апавядаюць у нас у доўгія зімовыя вечары. Адну з іх пра дзіўны кій раскажу пану. Калісьці ў багатага чалавека служыў малады, працавіты і пачцівы парабак Алешка. Быў ён дбайны, паслухмяны і стараўся ва ўсім дагадзіць свайму гаспадару. Гады 3 праслужыў ён без усялякіх спагнанняў,
На 4-м годзе за ўсю сваю працу атрымаў толькі 3 талеры і пайшоў з імі шукаць іншыя службы. Як цяжка жыць на свеце беднаму чалавеку, думаю, ідучы. О, калі б я меў грошы, шмат на свеце добрага зрабіў бы. Ёсць людзі, змучаныя старасцю і калецтвам, якія і працуючы не могуць зарабіць сабе ні грошай, ні хлеба. Я іх забяспечыў бы, каб маглі спакойна жыць да самай смерці. Калі гэтак падумаў, убачыў жабрака. Той быў без рукі, змучаны падарожжам і голадам. Алешка дастаў талер, даў бедняку і пайшоў далей. Прайшоўшы крыху яшчэ, заўважыў сляпога, якому быў за павадара 10-гадовы хлопчык. Сляпы просіць, каб злітваўся над яго калецтвам. Алешка дастаў другі талер і аддаў жабраку. Ідучы далей, убачыў 3-го старца, зусім згорбленага, барада і валасы на галаве белыя, як снег. Упершыся на кій, дрыготкім голасам прасіў той міласціну. Алешка выняў апошні талер і, аддаючы яго жабраку, сказаў: «Бяры мой апошні талер. Сёння ён мне не трэба, але не ведаю, які лёс выпадзе мне заўтра». «Не турбуйся за заўтрашні дзень», — сказаў жабрак. «Аддаю табе гэты кій. Ён служыў маёй старасці, і ты, калі будзеш мець якую-небудзь патрэбу, падымі да неба той канец кія, якім абапіраешся на зямлю, і адразу зробіцца ўсё, што ты захочаш». Сказаўшы гэта, ён аддаў кій, а сам імгненна знік. Алешка доўгі час стаяў задуманы, разважаў пра дзіўную здань у вобліку беднага старца, пра таямнічую сілу кія, які трымаў у руках, і, агорнуты гэтымі думкамі, пайшоў далей. Бачыць перад сабою лес, спавіты дымам, нібы густым туманам. Падыходзіць бліжэй, страшны пажар у пушчы. Полымя, гнанае ветрам, запальвае галіны высокіх хвояў. Ласі і дзікія козы, ратуючыся ад агню, кідаюцца ў ваду і плывуць на другі бок возера. Сяляне ў роспачы дарэмна спрабуюць утаймаваць імклівае полымя, якое ўжо дасягае палеткаў і пагражае паглынуць усе пасевы. Алешка згадаў старцавы словы і падняў канец кія ўгору. У момант пажар ачах, нібыта заліты вадою. Толькі чорныя клубы дыму падымаліся ў неба. Людзі здзіўлена глядзелі на гэта, а Алешка пайшоў далей. Раптам пацямнела, схавалася сонца ў аблоках, з-за гор паднялася страшная хмара і засланіла палову неба. Бесперапынна ўспыхвалі бліскавіцы і стралялі адзін за адным перуны. Падзьмуў вецер, жывёла ўцякала з пашы, страх ахапіў усіх сялян. Алешка падняў кій да неба, клубы чорных воблакаў ветер разнёс у розныя бакі, і навальніца не ўчыніла аніякае шкоды. Калі сонца выпаліла ў полі працу земляробаў, высохла трава на лугах і паплавах, Алешка чароўным кіем выклікаў з далёкіх краёў хмары, і шчодры дождж ажывіў зямлю. Шмат ён дапамагаў бедным і нешчаслівым, і людзі дзякавалі лёсу. Нарэшце Алешка пайшоў у далёкі край, дзе за лясамі, заводамі і за гарамі ёсць велізарная краіна, у якую страшны чарнакніжнік заслаў злых духаў і ператварыў яе ўсю ў жахлівую пустэльню. Колькі дзён і тыдняў Алешка з кіем у руках ішоў далей і далей, мінаў вёскі і гарады і прыйшоў на месца, дзе хавалася ў цёмных лясах утравелая дарога. Там ён убачыў велізарнага асілка. Найвышэйшыя бярозы ледзь маглі вершаліну дастаць да яго шырокіх рамяноў. Ён адной рукою вырываў з зямлі 100-гадовыя дубы і, перанёсшы іх на новае месца, саджаў зноў у зямлю. Калі ўбачыў вандроўніка, пагрозліва закрычаў: «Чаго ты прыцягнуўся ў гэтыя цёмныя лясы? Загінеш, як нікчэмны чарвяк!» «А я не такі палахлівы, як табе здаецца», — адказаў Алешка і ўзняў канец кія ў неба. Зашумеў лес, і ўміг вока упалі велізарныя дрэвы, вырваныя з зямлі, нібыта прайшла па іх страшная бура. Сам асілак, пакараны незразумелую сілаю, паваліўся, як 100-гадовы дуб, на дол і папрасіў літасці.
Хто ты? І што робіш у гэтай глухой пустэльні? Спытаўся Алешка. Тут недалёка ад мяжа царства вялікага чарнакніжніка, сказаў Асілак. Я дубіна, яго лёкай. Вартую гэтыя цёмныя лясы, а цяпер хачу служыць табе. Встань і вартуй лясы, але не нападай на вандроўнікаў, а дапамагай ім. Сказаўшы так, Алешка пайшоў далей. Ідзе праз цёмныя бары, бачыць перад сабою толькі хвоі, а над сабою неба, сустракае толькі дзікага звера, часам адзываецца здалёку пугач. Калі прайшоў цёмныя пусткі, нечакана адкрылася яго воку велізарная даліна, пасярод якой плыла шырокая рака, зарослая па берагах густым чаротам, і, бегучы з розных бакоў, уліваліся ў яе ручаіны. На высокім беразе сядзеў Асілак, падобны да велізарнай скалы. На яго галаве раслі такія цвёрдыя валасы, што вецер не мог варухнуць іх. З-пад носа тырчалі велізарныя вусы. Ён закідаў іх на самую сярэдзіну ракі і выцягваў вялікія рыбіны, што былі яму за ежу. Калі гэтая пачвара ўбачыла Алешку, дык закрычала: «Чаго ты прыцёгся сюды? Ані човен рыбацкі, ані дзікі звер не пераплывалі гэтыя ракі. Загінеш тут праз сваю дурную смеласць». «А я не баюся тваіх пагрозаў», — адказаў Алешка і ўзняў кію неба. Завірылася вада, і рака, нібы падаючы з высокіх гор, пачала змываць імклівую плынню берагі. Паваліўся Асілак, як скала, падмытая вадою, скарыўся і папрасіў літасці. «Ты хто? Навошта, жывучы тут адзін, забараняеш хадзіць іншым?» — спытаўся Алешка. «Тут недалёка мяжа царства вялікага чарнакніжніка. Я прут, яго лёкай, вартую гэтую рэчку, каб ніхто не пераплываў яе. А цяпер хачу служыць табе. Устань, можаш лавіць рыбу ў гэтай рацэ, але не чапай вандроўнікаў, не забараняй пераплываць на той бераг, а нешчаслівым дапамагай. А цяпер пакажы мне брод». Калі так сказаў, супакоілася вада, а прут перакінуў вус на другі бераг. Алешка прайшоў па ім, нібыта па плывучым мосці, падняўся на высокі бераг і рушыў далей. Неўзабаве ўбачыў перад сабою вяршыні велізарных гор, што ўздымаліся над усёй зямлёю, нібыта хмары перад рабінаваю ноччу. Падышоў бліжэй і ўбачыў Асілка, які быў мацнейшы і страшнейшы за дубіну і пруда. Гэты магут збіраў горы і скалы в адно месца і, стаўляючы іх адна на адну, будаваў мур, які быў ужо вышэй за аблокі. Убачыўшы вандроўніка, ён закрычаў страшным бы грымоты голасам так, што задрыжала ўся ваколіца: «Куды ідзеш, небарака? Не пералятае праз гэтае месца ні арол, ні сокол, і воблакі далею не плывуць. Загінеш, як нікчэмны чарвяк». «Я не баюся тваіх пагрозаў», — адказаў Алешка і ўзняў кію неба. Абваліліся скалы і горы, скаланулася зямля. Перапалоханы Асілак зваліўся надол і папрасіў літасці. «Ты хто? Каму ты служыш, носячы гэтыя скалы і горы на плячах? Навошта трэба гэтая сцяна, вышэйшая за аблокі?» «Я гарыня, лёкай вялікага чарнакніжніка. Тут мяжа яго царства, ён не любіць птушак, хмар і ветру. Хоча патушыць на небе сонца і зоркі, каб было вакол толькі цемра. Але табе само неба спрыяе. Ты мацнейшы за майго гаспадара, таму я хачу кінуць гэтую цяжкую працу, служыць табе і ісці туды, куды ты пашлеш. Хадзем у царства вялікага чарнакніжніка. Будзеш мне паказваць дарогу». І вось бачыць Алешка перад сабою смутную краіну, дзе знямела ўся прырода, ані звера, ані чалавека. На пагорках узвышаліся руіны старых замкаў, а ў далінах відаць былі нейкія скамянелыя постаці, падобныя да жабракоў у сумным одуме, дзе-нідзе ў тумане стаяць на грудах ніцыя бярозы, а над зацвілую вадою самотныя вербы. У некаторых мясцінах
Былі чорныя лясы, чорныя птушкі сабраліся ў чараду і віселі над лесам, нібы чорная хмара. Цёмны туман з усёй прасторы аддаляўся ўсё далей і далей, і з яго ўтвараліся дзіўныя страшныя постаці, нібыта войска на конях плыло ў паветры і як дым гінула воддаль. «Што гэта за зданні?» – спытаўся Алешка. «Гэта сілы вялікага чарнакніжніка, якія слабеюць ад ветру, што блукае па свеце. А што гэта за нямыя камяні, якія здалёк нагадваюць скамянелых людзей? То жыхары гэтай зямлі, ніцыя бярозы і вербы над вадою, іх жонкі, маткі і сёстры. Ты моцаю свайго кія можаш адчараваць іх». Алешка падняў кій у неба, павеяў лагодны ветрык. Неба распагодзілася, разлілося вясенняе святло, зашумеў лес, ажылі дрэвы, зазелянелі пекнымі барвамі. Нечакана ў паветры ў гушчарах загучалі птушыныя песні. Людзі, што былі падобныя на камяні, уздымалі рукі і вочы да неба. Ніцыя бярозы ды вербы на берагах рэчак перамяніліся ў прыгожых кабет і хадзілі па квяцістых лугах. Звенелі крыніцы, рэкі ды азёры свяціліся, як люстэркі. Вёскі ды замкі напоўніліся людам. Хутка ўвесь гэты край заквітнеў. Алешка пасяліўся там, ажаніўся з прыгожай і багатаю князёўнаю. Было гучнае вяселле ў палацы, які свяціўся золатам і срэбрам. Сабралася шмат князёў, графаў і іншых знакамітых гасцей. Некалькі дзён і начэй гучала музыка, і я там быў, мёд віно піў і весела гуляў. «Добрае апавяданне», – сказаў Завальня. «За 3 талеры, ахвяраваныя жабраком, вызваліў увесь край ад няшчасця і сам стаў шчаслівы». «Але ж яшчэ не поўнач», – кажа пан Завальня. «Можа, што раскажа нам і 4-й ваш таварыш? Я рады быў бы расказаць пану да ўзыходу сонца якія апавяданні або гісторыі, калі б на душы было спакайней. Немінулая прышласць кранае мне сэрца, толькі гэтым думкі і занятыя, і цяжка гаварыць пра нешта іншае. Мусіць, чакаеш нейкай бяды, калі так маркоцішся», – сказаў дзядзька. «Эх, ужо сакавік, блізка вясна, а гэтая пара года ў нашым краі не ўсіх цешыць, сяму таму і ўначы спачыну не дае. Увесну ні адзін гаспадар дбае, каб падчас сяўбы было чым сеяць, пэўна, і твае клопаты пра гэта. Ах, у нас адна бяда не ходзіць, няшчасці з розных бакоў нападаюць на чалавека, так што ўсё з рук валіцца і няма надзеі калі-небудзь адпачыць пасля цяжкай працы. Мой сын, жывучы цэлую зіму ў горадзе, зарабіў 10 срэбных рублёў. За гэтыя грошы я цяпер у Полацку купіў насенне. Дзякуй Богу, маю што пасеяць. Але хто будзе араць ніву? Хто пойдзе на паншчыну? У сям'і толькі 3 мужчыны робяць, аднак я сам мушу кожны год выжыльвацца, бо сыноў маіх пасылаюць недзе далёка зарабляць грошы, ад якіх хата не мае аніякага прыбытку. От не ведаю, адкуль гэтая хцівасць завялася ў нашым краі», – сказаў дзядзька. «Паны хочуць мець усе выгоды, а на гэта грошы ніколі не хопіць. Я заўсёды паўтараю ўсім: зямля задаволіць усе патрэбы. На яе павінны звяртаць мы ўсю нашу ўвагу, яе павінны старацца палепшыць. Жылі б, як нашы добрыя гаспадары, заборы з поля маюць невычэрпны скарб, жывуць добра і людзям дапамагаюць. Даўней не было звычаю пасылаць людзей у далёкія краі зарабляць грошы, бо кожны пан меў дукаты ў скарбонцы,
І ў сялян было шмат талераў, плацілі падаткі, мелі ўсяго досыць і жылі спакойна. Так, і наш стары пан паўтараў часта, каралеўства яму нябеснае, уся воласць яго забыць не можа. Ведаў ён пра кожнага гаспадара ў сваім маёнку, як хто працуе, як хто рупіцца пра зямлю, дбаў пра сваіх сялян, заўсёды думаў, як палепшыць ім жыццё. У гэты момант пачалі брахаць сабакі на панадворку, і нехта моцна пастукаў у браму. Дзядзька адразу паслаў парабка адчыніць. Адчыняюцца дзверы, заходзіць у пакой Андрэй, увесь зацярушаны, мокры снегам, атрасаючы шапку і адзенне, кажа: «Мір гэтаму дому, на векі вякоў, аман, і таму, хто гаворыць. Але, відаць, пане Андрэй, сказаў дзядзька, што на дварэ няма спакою. Няхай Бог бароніць, што там дзеецца. Дождж, снег, вецер, завіруха. Едучы праз лес яшчэ паўбяды было. Але як выехаў у поле, згубіў дарогу і загінуў бы, пэўна, калі б не ўбачыў таго ліхтара, што свеціць цяпер над брамаю пана Завальні». Убачыўшы гэтае святло, дзякаваў Богу, што блізка ўжо порт, дзе можна схавацца ад буры. «Я ўдзячны, што не забываеш пра мяне», – сказаў дзядзька. У часе гэтай размовы падарожныя парабкі ўсе разам пайшлі ў шалядны пакой. Я перапыніў прыемныя забавы. Пэўна, госці апавядалі пану Завальні розныя цікавыя гісторыі. «Няхай ужо адпачываюць», – сказаў дзядзька. «Вецер шуміць на падворку. Цяжка пачуць спеў пеўня, а можа ўжо і поўнач. Аднак падарожнаму трэба сагрэцца і пад'есці. Янка, папрасі пану Мальгрэту, каб згатавала госцю вячэру. У мяне ёсць выдатная рыба. Сёння прынёс рыбак Родзька. Добры чалавек, не забывае пра мяне». Я чуў, нібыта Родзька чараўнік. Пра гэта такая гісторыя ходзіць між людзьмі. Недалёка на Гарадзецкай гары, дзе рэчка ўпадае ў возера, Родзька часта перад захадам сонца закідваў нерад і заўсёды з поўным чоўнам рыбы вяртаўся да хаты. Адзін рыбак, які жыў там недалёка, пазайздросціў ягонаму шчасцю, паскардзіўся, што Родзька ловіць рыбу ў чужой частцы возера і такім чынам забараніў яму плаваць блізка каля тых берагоў. Родзька прыгразіў, што пакарае зайздросціка так, што той не толькі ніякай карысці ад возера мець не будзе, але і такое ўбачыць страхоцце, што да веку не забудзе. Так і выйшла. Той рыбак пасля захаду сонца ў ціхае яснае надвор'е выплыў на возера і закінуў нерад, цягне яго з вады, цешыцца і думае, што злавіў добрую чараду ляшчоў. І тут бачыць у нерадзе жахлівых пачвар, велізарныя галовы, вогненныя вочы, з піскам і крыкам б'юць скуранымі крыламі па вадзе, а некаторыя ўзляцелі ў паветра і лётаюць над яго галавой. Задрыжаў рыбак. Валасы уздубурыліся, крычыць, як непрытомны. Пэўна, выпаў бы з чоўна і патануў, але суседзі, пачуўшы крык, паспелі яму на ратунак. Не вер, пане Андрэй, такім плёткам, не вер, гэта відавочная хлусня. Родзька добры і пабожны чалавек, я маю пэўныя доказы. Ён новым нератам не пачне лавіць рыбу, аж пакуль ксёндз свянцоную вадою не пакрэпіць. Пакуль закончылася размова, сабралі на стол. Павячэраўшы, Андрэй сказаў: «Дзякуючы гаспадару за гасціннасць. Перад сном добра было б расказаць што-небудзь цікавае, але тым часам нічога мне на памяць не прыходзіць. Дык ахвярую пану кніжку, цікавейшую і карыснейшую за ўсе апавяданні. Гэта віленскі календар на гэты 1817 год. Тут прачытаеш шмат разумных рэчаў, карысных і цікавых. Тут ёсць парады гаспадару. Вялікі дзякуй. Гаспадару гэтая рэч вельмі патрэбная. У гэтым годзе будзе зацьменне сонца», – сказаў дзядзька, чытаючы календар далей. «Зацьменне сонца людзі прадказваюць», – адказаў Андрэй, «але не могуць прадказаць тое зацьменне, якое можа акунуць іх сэрцы ў смутак.
У цябе ёсць нейкія непрыемныя весткі? Спытаўся дзядзька. Вельмі непрыемную вестку пачуў ад ксяндза пракуратара. Сумная вестка, але мушу паведаміць пану Завальні. Дай Божа, каб яна не спраўдзілася. І нешта сказаў па сакрэту. Бачу смутак на дзядзькавым твары. Перапынілася размова. Доўга ён сядзеў, апанаваны нейкімі думкамі. Нарэшце прамовіў: час ужо і спаць. Можа прысніцца што-небудзь лепшае. Ужо, пэўна, поўнач мінулася. Прынеслі ложак у пакой. Андрэй, стомлены дарогай, хутка заснуў. Дзядзька, даўжэй, чым звычайна, шаптаў вячэрнія малітвы і патушыў агонь, калі певень заспяваў ужо другі раз. Вясна. Веяў цёплы ветрык, грэў сонечны прамень. З кожным днём цямнеючы раставаў на нешчардзі лёд. Пуста на ўсім возеры. У паветры лёталі толькі белыя крачкі. Ручаі збягалі з пагоркаў, шумела, заліваючы ўсю абалонь рака. Вада пакрывала прыбярэжныя лугі і лясы. Высокія бярозы і вербы люстраваліся ў чыстым крышталі. Над палямі спявалі жаўрукі, а ўдалечыні адзываліся жураўліныя крыкі. У канцы красавіка зямля убралася зялёным кілімам. Ужо пастух выгнаў на пашу статак. Ужо араты працаваў да захаду сонца. Ясным днём захаплялі вока пекнымі краявідамі горы і лясы. Увечары адзываліся ў гаях птушыныя хоры і чароўныя песні салаўёў. Уначы на берагах нешчарды раскладвалі вогнішча рыбакі, крычалі ў густым чароце качкі і вадзяныя куры. Сярод весялосці прыроды, сярод добрага надвор'я я быў журботны. Мае думкі азмрочыў смутак, адведваў палеткі і лясы, развітваючыся з веснавою роднаю зямлёю. Будучыня паўставала ў маіх думках як далёкая, дзікая і страшная пустэльня, дзе мяне могуць спаткаць прорвы, звяры і гадзюкі. Калі сонца хілілася да вечара, дзядзька, вяртаючыся з поля, паклікаў мяне да сябе і сказаў: а чаму ты такі змрочны і задуманы? Думаю пра дарогу. Калі ты збіраешся пакінуць наш край? Хацеў бы заўтра. Ужо наважыўся. І няхай усё спомніцца хутчэй, апрача таго, такое весновае надвор'е найлепшы час для падарожнікаў. Ну, не трымаю, калі ўжо вырашыў. Будзеш мець заўтра каня і прыпасы на дарогу, але цяпер, перш чым назусім ад'едзеш з гэтага краю, пабудзь у пана Марахоўскага, пана Сівохі і ў сляпога Францішка. Едзеш у той бок, і ад дарогі недалёка трэба будзе ад'язджаць. Яны любяць цябе, шчыра зычаць шчаслівага жыцця. Раніцай, калі ўсё ўжо было прыгатавана, пан Завальны сказаў: Янка, я паўтару табе напамін, які калісьці сам чуў ад свайго бацькі. Ідзі ў свет, шукай сабе долі, любі Бога, бліжняга і праўду. Апека творцы цябе не пакіне. Служачы, будзь адданы і працавіты. Калі зазнаеш няшчасце, цярпі. У бядзе не паддавайся роспачы. Памятай, што на свеце няма нічога вечнага, толькі на небе ад старэння свету свецяць тыя самыя зоркі і тое самае сонца. Калі спаткаеш дзесьці там шчаслівейшых ад нас людзей, калі ў вёсках і ў гарадах у іх заўсёды песні, музыка і вясёлыя забавы, калі вся зямля нагадвае пышны сад і штогод добра ўзнагароджвае земляробаў, не забывай пра пакуты сваіх землякоў.
Няхай твоя молитва да Бога лучыцца з іх молитвамі. Можа, калі-небудзь і нашыя дзікія пушчы і лясы загучаць весялосцю. Бог магутны і міласэрны. Праз шмат гадоў, можа, калі-небудзь наведаеш гэты край, ужо, пэўна, не ўбачыш тых старых людзей, з якімі столькі разоў размаўлялі ў маім доме. І мяне ўжо на свеце не будзе. Магілу маю, можа, хто-небудзь пакажа табе. Бывай здаровы і памятай гэтыя мае словы. Праз гадзіну ужо схаваўся ад мяне высокі лес, што акружаў сядзібу майго дзядзькі. Схавалася чыстая люстра і зялёныя берагі возера Нешчарты.